Дорога. Пачаўся год 1495. Стаяў калядны мароз. Пара ад дыхання людзей, коней умиг замерзала и осядала искрыстым инеем на каўнярах, на шапках, башмаках, на грывах и збруі. Стралялі дрэвы ў лесе, лёд на рэках. Ад блакітнага неба, якое, здавалася, вісела на вершалінах стромкіх сосен, ад ценяў, звешаных на зямлі яловых галін, снег у лесе быў ненатуральна сіні. Усё навокал было казачнае, прырода і людзі. Вузкая лясная дарога з Масквы на захад, на літоўскай мяжы, якая ў той час не абазначалася ні на картах, ні памежнымі слупамі, нярэдка бачыла незлічоную колькасць вершнікаў, пешых воінаў з лукамі і мушкетамі, у латах і світках. Войны вяліся часта. Праязджаў тут і сам вялікі князь маскоўскі з васальнымі князямі, баярамі, са сваім войскам. Але такога незвычайнага поезда лес гэты не бачыў. У баявы паход так не едуць. Адных павозак паўсотні, не баявых, урачыста выязных, пазалочаных, з княжацкімі вензелямі. Адзін вазок не блішчэў пазалотай, але меў незвычайны выгляд, аббіты звонку медвежай футрай. Памеры карэты, вялікі княжацкі герб і тройка найлепшых вараных, пасярэбраных інеем, сведчылі, што галоўны пасажыр у гэтым экіпажы. Каго ж гэтак уцяплілі? Вялікі князь не дазволіў бы гэтак уцяпляць сябе. Князь быў бы ў сядле, як і іншыя вершнікі, а іх незлічонае мноства. Чалавек 200 наперадзе картэжа, у сабаліных і бабровых шапках, з султанамі, сярэбранымі паясамі, ножнамі мячоў. Хоць калядны мароз вымусіў і баярскіх дзяцей апрануць кажухі, якія хіба што толькі аздобай каўняроў ды вышыўкай на грудях і на полах адрозніваліся ад кажухоў іншых воінаў, што ехалі за картэжам парадных вазкоў. А гэтае воінства расцягнулася не на адну вярсту. Разрывалася калона воінаў транспартам закрытых павозак, самым каштоўным грузам, які быў пад пільнай аховай. Далей у канцы поезда сотні звычайных саней развалак. На іх везлі правіянт для людзей і корм для коней на доўгае падарожжа. Конямі, запрэжанымі ў сані, кіравалі мужыкі. Абледзянелыя бароды іх ажно звінелі, калі яны, каб сагрэцца, беглі побач санямі. Хто ж ехаў у найбольшай, утепленай скуранай карэце з гербом вялікага князя? У прыцемку адзінае маленькае бакавое шкельца заінела, на мяккіх падушках сядзелі дзве жанчыны. Старэйшая, поўная, соладка спала. Другой было не да сну. Загорнутая, што адмысловая лялька, у сабалінае футра, яна сядзела напружана, як на ўрачыстым парадзе. З вузкага авала высокай шапкі і пышнага каўняра вытаркаўся маленькі носік. Шырокія вочы ўстрывожана ўзіраліся ў змрок, быццам хацелі ўбачыць праз сценку вазка спіну фурмана, праз коней калону ахоўнікаў, праз лес, прастор, тое, што чакае яе там, удалечыні, у чужой краіне. І гэтыя вочы, і носік, і ўся пастава стройная, гнуткая, нягледзячы на зімовае дарожнае адзенне, выдавалі зусім юную асобу. Ехала князёўна Алена. За яе быў наладжаны гэты шматверставы незвычайны поезд. Вялікі князь маскоўскі Іван Васильевич адсылаў дачку ў далёкую Вільню, каб яна там пабралася шлюбам з Александром, уладаром вялікага княства літоўскага.
Але не было 18 гадоў. Князёўна не была спешчанай паненкай. У яе быў мудры бацька, практычная маці, вясёлыя браты і сёстры і добрыя настаўнікі, самыя любімыя ёю. Малочная маці, нянька з яе нараджэння, Марфа Андрэевна і святар Фома, яе духоўнік. Алена была мужнай дзяўчынай. За час незвычайнага сватаўства, а яно цягнулася амаль не 2 гады, Марфа неаднойчы прасіла яе: «Паплач, князёўна, паплач, дзіцятка маё». Але плакала яна двойчы. Год назад выбухнула нечакана плачам, чаго не магла дараваць сабе, калі яе прадставілі літоўскім паслам Петру Яновічу і Станіславу Гоштальду. Можа, таму і заплакала, што бачыла, як уразіла паслоў яе прыгажосць, яшчэ таму, што падабраны пасламі бацьку яе партрэт Аляксандра не спадабаўся ёй. Яна ведала, што ён на 15 гадоў старэйшы. Гэта яе не палохала, але на партрэце ён здаўся яшчэ больш старым. А яна ж не з вопыту, з разумнай практычнасці сваёй заключыла, што ніводзін партрэтыст не намалюе караля ці князя старэйшым ці менш прыгожым, чым ён ёсць у жыцці. Такому мастаку і галаву могуць знесці. Хоць што такое прыгажосць? Ісус прыгожы і ў пакутах сваіх. Апосталы не ўсе прыгожыя, на яе думку, а з тых князёў, баяр, якіх яна бачыла вакол сябе, самым прыгожым быў яе бацька. Высокі, светлавалосы, нават барада залацістая не толькі не старыла, а, здавалася, маладзіла яго ў 55 гадоў. О, каб такім быў яе муж! Другі раз яна заплакала пазаўчора ў Дарагамілаве, дзе яна з маці вялікай княгіняй Соф'яй і братам Васілём жылі 2 дні. Бацька развітаўся з ёй напярэдадні, калі пасля літургіі ва Успенскім саборы з усім великакняжацкім сямействам і з баярамі ён правёў яе да саней і ўручыў паслам літоўскім ваяводзе Віленскаму Александру Юрьевичу, князю Яну Забярезінскаму, намеснікам Полацкаму і Браслаўскаму праваслаўным панам. І раптам вялікі князь з невялікім канвоем верхам у люты мароз прымчаў у Дарагамілава. Растлумачыў прычыну, забыўся ўручыць князёўні памятку. Казаў Іван Васильевич гэтыя словы ў саборы, калі і сам ён, і Алена, і Станіслаў Гоштальд, што замяшчаў жаніха, цалавалі крыж. «Уладар ваш, брат і зять мой, пажадаў трывалай любові і дружбы з вамі. Няхай будзе так. Аддаём за яго дачку сваю. Але няхай ён помніць умову, што замацавана яго пячаткай, каб дачка наша не перамяняла закона ні ў якім выпадку, ні прымусова, ні па ўласнай волі». Здалося, уладару гэтага мала? Можа, і здалося. Але Алена лічыла, што бацька яшчэ раз захацеў пабачыць яе, таму і прыехаў. І гэта вельмі ж моцна кранула яе. І яна плакала на яго плячы. Маці сказала, што толькі аднойчы бачыла, як Алена гадоў 9 назад, малая яшчэ, вось так плакала перад бацькам, і ніхто з іх не помніў ужо, з якой нагоды, хто яе пакрыўдзіў ці што яе пакрыўдзіла. Гэтага пазаўчарашняга плачу ніхто са світы не бачыў. Княгіні і баярыні, што суправаджалі яе, лічылі, што яна весела і радасна едзе ў далёкую дарогу, каб уступіць у шлюб з чалавекам, якога не бачыла, і здзіўляліся гэтаму, кпілі нават трохі, не пераступаючы рангавай пачцівасці, зласловілі. О, каб яны ведалі, што тварылася ў душы дзяўчыны. Якая невеста не хвалюецца?
Нават тая, што выходзіць замуж за суседа, з кім з маленства пасвіла гусей, а тут гэтулькі невядомасці. Пачуць думкі, страхі і радасці, што марскія хвалі даганялі адна дну, не маглі дагнаць, разбіваліся, што аб скалу, аб яе сэрца, рабілі балюча яму, але яно падстаўляла сябе пад новыя ўдары. У дадатак да душэўных пакут яе нудзіла. У цесным вазку, аббітым знутры чарнабуркамі, не хапала паветра і, не гледзячы на холад, патыхала поўсці, скурай, мёртвым патыхала, а тут яшчэ княгіня Рапалоўская хрыпіць і выдыхае медавуху і часночную прыправу. Была яшчэ прычына, ад чаго магло нудзіць. Але ўсё гэта мірскія дробязі. Думаць трэба не пра гэта, пра душу. Духоўнік Фома навучыў яе, якую малітву чытаць у залежнасці ад душэўнага стану, ад таго, што трывожыць, хвалюе. Яна баіцца чаго? Шлюбу, перамены ў жыцці сваім, дарогі, але і дарогі. 3 тыдні вось такой язды. О, маліся Богу, чытай псалмы. Господь ахоўнік твой, Господь засцярога твоя з правой руки твоей. У день солнца не поразить тебе, ни месячек уначы. Господь захавае тебе ад усялякага зла, захавае душу твою, Господь. Господь будзе ахоўваць выходжанне твоё і ўваходжанне твоё ад гэтага часу і павек. Пазаўчора яна не боялася дарогі. Яе супакоіла маці. Яна расказала не ўпершыню, як яе пляменніцу, апошняга візантыйскага імператара Канстантіна, выгнанніцу і беспасажніцу папа рымскі прасватаў за князя Белай Расіі. Везлі юную Зою палеалог з Рыма да Масквы праз усю Еўропу, праз Любек і Рэвель аж на 4 месяцы. З Новграда ехалі ў лістападзе на санях. Маці праз 23 гады з цікавасці і радасцю ўспамінае тое доўгае падарожжа. Чаму ж баяцца ёй, алені? Нейкія 3 тыдні з адпачынкамі ў вялікіх гарадах. Таму кажу вам, не клапаціцеся для душы вашай, што вам есці і што піць, не для цела вашага, у што адзецца, хіба душа не больш за харш і цела за адзень. Узгляніце на птушак нябесных. Яны не сеюць, не жнуць, не збіраюць у жытніцы, і Айцец наш нябесны корміць іх. Хіба вы не лепшыя за іх? Але ад успамінаў пра харч зноў занудзіла і забалеў жывот. Не трэба малітвы з напамінкам пра харч. Пра душу трэба, пра душу. Шукайце ж найперш царства Божае і праўды яго, і гэта ўсё прыложыцца вам. Бацька даўно расказваў, што ён адразу разгадаў папскія хітрасці. Прывязаць яго, спаведніка праваслаўнай веры, да Фларэнтыйскага сабору, пашырыць унію латынскай і грэчаскай царквы, каб мітрапалітаў прызначаў не патрыярх з Канстантінополя, захопленага туркамі, а ён, папа рымскі. Ды не апраўдала візантыйская царэўна, уніятка папскіх спадзяванняў. У дзень вянчання ў Маскве яна прыняла праваслаўе. Зоі стала Соф'яй і няўхільна служыла адзінай ісцінна хрысціянскай веры. Мала хто спавядае веру так шчыра, як маці іх. І ўсіх 8 дзяцей сваіх выхавала вернымі служкамі Богу і рабіла гэта не прымусам, нават не малітвамі, а вельмі ж казачна прыгожымі тлумачэннямі. Свяшчэннага пісання так і мітрапаліт не ўмеў расказаць.
Великая княгиня Софья читала Біблію на чэшскай мове. У маці захаваўся грэчаскі акцэнт, якога бацька часам лёгка кпіў. За 23 гады не навучылася па-руску, але Алена любіла гэты матчын акцэнт. Ён надаваў яе мове нейкі вельмі ж прывабны каларыт, пявучасць. Песні гучалі яе расказы. Бацька не сказаў, і яна не спытала ў паслоў, ці ведае вялікі князь Александр расійскую мову. А ў дарозе сярод мноства іншых думак і перажыванняў турбавала і гэтая моўная сцяна паміж імі. Маці рассказывала, правда, з гумаром. Маці умее про сябе рассказывать весело. Якія недарэчныя прыгоды з ёй здараліся у першы год замуства, калі не толькі прыслуга і акружэнне не разумелі яе, але і вялікі князь Іван Васильевич, які трохі вучыў грэчаскую, не ўсё разумеў. Пасля ад жонкі бацька добра-таки вывучыў грэчаскую мову. У бацькі на ўсё хапае энергіі і сілы. Зараз ён захапіўся будаўніцтвам, паставіўшы за мэту зрабіць з драўлянай Масквы каменную. Выпісаў з Італіі архітэктара са шматабяцаючым імем Арыстоцель і ўжо збудаваў першы каменны храм і княжацкі палац. Безумоўна, бацька хацеў яшчэ раз пабачыць яе, таму прыскакаў у Дарагамілава. Але і памятка. Вельмі можа быць, што у вялікага князя ўсё разлічана. Перададзеная ў тлуме збораў памятка могла б згубіцца, ці невеста, галава якой, занятая больш зямнымі думкамі, не звярнула б на яе ўвагу, а так яна трымае яе ля сэрца. Учора перачытала яе много разоў, выучыла на памяць і сёння паўтарае як малітву. Памяць вялікай князёўне Алене. У бажніцу латынскую не хадзіць, а хадзіць у грэчаскую царкву. З цікаўнасці можаш паглядзець першую ці манастыр латынскі, але толькі аднойчы ці 2 разы. Калі свякроў твая будзе ў Вільні і загадае табе ісці з сабою ў бажніцу, то правядзі яе да дзвярэй і скажы пачціва, што ідзеш у сваю царкву. Бацька мудры. Ён разумее, што з мужам яна можа паразумецца. Самае цяжкае адмовіць свякрові так, каб не пакрыўдзіць яе. Боже, як храпе княгіня Ефрасіння! Счастливая бестурботность. А ёй так блага, ажно сліну гоніць. І яна вымушана думаць не пра высокае, не пра душу. І страх грызе сэрца не ад таго, што можа здарыцца, што прыйдзецца размаўляць з мужам, як размаўляюць нямыя. Не, ўсё высокае выцісняюць думкі самыя нізкія, пра фізычную патрэбу. Ад яе страх перад дарогай. Як пераадолець сарамлівасць, спыніць даўжэзную калону і на вачах у князёў, баяр, паслоў, воінаў перайсці ў павозку, што едзе следам за яе вазком. Усе ж знаюць прызначэнне той павозкі. О, Боже літасцівы! Якая гэта пакутавасць так выходзіць замуж, ехаць у невядомасць за 1000 вёрст зімою, у траскучы мароз, у абкружэнні 2000 мужчын. Ды раптам павозка спынілася. Відаць, фурман так рэзка садзіў коней, што яны ажно заіржалі. Крычалі наперадзе і ззаду. Прачнулася княгіня Рапаловская. Што там? Паглядзім. Не вылазь, Алена. Можа, разбойнік? Ды што ты, княгіня? Колькі трэба разбойнікаў, каб напасці на такое войска? А калі татары? Якія татары, княгіня? Пасля стаяння на Угрэ і смерці Ахмата татары больш не з'яўляліся на землях маскоўскіх. Алена адчыніла дверцы павозкі і лёгка выскачыла ў глыбокі снег. Прагна ўдыхнула марознае паветра
Галава спачатку закружылася, але тут жа дзіўна прасвятлілася і знікла моташнасць. Ад калючага марозу слязіліся вочы, але яна убачыла, чаму спыніліся. Недалёка ад дарогі стаяў спалоханы статак аленяў. За некалькі крокаў ад статка біліся ў снізе два маладыя алені, паражоныя стрэламі з лукаў. Чаму статак не ўцякаў? Ашаломіла аленяў мноства коней і людзей, ці тое, што так раптоўна зваліліся іх дзеці ці браты? Мабыць, на гэты статак людзі не палявалі, і ён знаў аднаго ворага – ваўкоў ці рысяў. Князёўна ўбачыла, што воіны аховы зрываюць лукі з плеч, дастаюць з калчанаў стрэлы, і яна голасна закрычала: «Не забівайце іх!» Апусціліся лукі. Алена падышла да аленяў. «Князёўна!» – спалохана закрычаў князь Рапаловскі. На ім была галоўная адказнасць за бяспеку вяльможнай невесты. Княгиня Ефросинья умиг, согнавши сон, ледве не сомлела от страху. Колькі маладых бояр, рыцары кинуліся на перарэз князёўні, каб загарадзіць яе ад звяроў. Да яна першая падышла да старой аленихі, што стаяла наперадзе статка, і сумна, бадай па-чалавечы дакорліва глядзела на людзей. Алена зняла соболиную муфту, протягнула руку и погладила олениху по пысе. Та у отказ потерлась пысой об ее плечо. «Ходим со мной и веди своих», — сказала девчина. Повернулась, пошла от повозок. И олениха послухмяна пошла за князёўнай, за ими увесь статок. Там, где олени спынились, ошеломленные, росли старые толстые сосны без подлеску, а злева от дороги кроков за 100 починался густы ельник. Алена провела звяроў паміж повозками, дайшла по глыбокім снезе до ельнику, зноў погладила олениху, ласкаво сказала: «А теперь идите». И олени послухмяна пайшлі ў ельнік, узнімаючы над ім снежны пыл. Калі Алена павярнулася да дарогі, то ўбачыла, што князь Рапаловскі, не дабегшы да яе, ляжыць ніц у снезе, узняўшы галаву, а некаторыя воіны стаяць на каленях, працягнуўшы рукі ў яе бок. Не адразу сцяміла, што яны ўбачылі цуд. Можа, падобны на той, які рабіў ён, Ісус Христос? Ей стало соромно, Боже мой, да хіба ж яна святая? Вярнуўшыся да павозак, убачыла, што нават у княгіні Ефросіні, якая да гэтага паводзіла сябе бадай жа бесцырымонна, спалоханыя вочы. Нянька князёўны Марфа Андреевна перехрестила яе. «Збавитель наш ішоў с тобою, князёўна, и анёлы летали над тобой». А дочка Марфы, Оленина молочная сестра Ксения, радостно и весело смеялась. «Смелая ты, Алена, я так не зрабіла». Маці абурылась. «Ксюта, я что тебе казала? И что великий князь тебе казал? Як себе поводить? Не маленькая невеста, мамочка. Ты ж не знайшла мне князя, ці хоть боярина». Ксюту распирала от смеху. «Кому ты трэба такая басурманка?» «Я басурманка? Мама, я ж твоя дочка. Хіба тебе догнал басурман?» Казначей Василь Кулешный, что стоял поблизу, засмеялся. Марфа плюнула. «Тьфу, безбожница, бацькі на тебе няма». Бацька я загінуў колькі гадоў у вайне з літоўцамі. Алену раптам пачало лихаманіць. Каб скрыть дрыжыкі, яна пераступала ў снезе ногами. «Ой, у тебе замерзли ножки, дочечка?» Зусім по-материнску спытала Марфа.
Да нічога яна не замерзла, ёй проста хочацца вунь у той вазок, таму яна і тупая, як жаробка. Ксюта, Ксюта, отрежу я табе язык. А навошта я табе трэба безязыковая? Хто мяне возьме такую? Алена сапраўды хацела ў той вазок, у якім ніхто не ехаў, але яна сарамліва азіралася. Хоць мужчыны разыходзіліся на сваіх коней, але многа яшчэ стаяла недалёка, зачараваная яе цудам. Да Ксения схапіла князёўну за руку. Пайшлі, пайшлі, не саромейся. Для цябе прыдумаў гэтую павозку бацька твой. І Алена скарылася. Азірнуўшыся, закрыўшы каўняром твар, у подбег рушыла за сваёй пакаёўкай. Ты, Алена, ідзі, а я пастаю, папільную, каб тоўстазады і абжоры не лезлі, а то не дадуць табе папісяць. Алена засмяялася. Ксютачка, мне страшно за тебе, не дай Боже, пачуе княгиня Ефросинья, съесть на тебе, подавится костями моими, я костистая, что рыба. Вышла Алена Ивановна с таемной повозки, что очищенная физично и духовно. Знік страх перед дорогой, и нават перед шлюбом, что наближается с кожной верстой. Думка, что яна будзе гаварыць с будучым мужем на мове глухонемых, больше не полохала, бадай развеселила. Але самое істотнае, что яна раптам адчула свою значнасць, и з гэтым з'явіліся упэўненасць и воля. Хутка яна стане великой княгиней великой державы, а держава сапраўды великая. У яе складе и Смоленск, и Киев до Молдавии, где господарить их сват Стафан, до царства Менгли Гирея. Правда, и батька я собрал под уладу свою немало землю. На полночь, на всходе, дайшоў до каменного пояса земли. Батька перед развітаннем с гонором рассказывал ей про освоение далеких земляў. А маці употай паведаміла, чаму ледзьве не парушылі годовой давности договор об шлюбе. Великий князь Александр ніяк не хотел признать титул, яким подписывал письма и договоры Иван III, государ усея Руси. Алена не разумела, чаму для бацькі такі важны гэты титул, и здавалася, что великий князь это больш пачэсна. Убачыўшы, што княгиня Рапаловская зноў намеравалася ўлезці ў яе павозку, Алена без ранейшай деликатности, з рашучасцю, якая здзівіла не одну княгиню, сказала: «Княгиня Ефросинья, я маю патрэбу праехаць з маёй нянькай». Княгиня закапулила губу, але покорливо схилила голову. «Слухаюся, князёўна». Возьми у повозку князя Симеона, пагрэй. Ён мне бога ў сядле зусім акалеў, у яго шчокі пабялелі. Патры іх, княгиня. Сама здзівілася, што так уладна загадывала сталай жанчынай. А хитруння Ксения голосом покрыжанной дзяўчынкі спытала: «А я, князёўна?» «А ты, Ксюта, поедешь со мной. Ты поможешь мне». «У чым поможешь?» Не сказала. У повозцы Ксения обняла князёўну. Такие у іх былі адносіны з маленства, якія чамусьці не падабаліся Аленінай малодшай сестры Феодосіі. А Марфу Андреевну апошні час, калі Алена стала нявестай, палохалі. Не дай Боже убачыць вялікі князь, як пакаёўка абнімае яго дачку. Иван Васильевич Перун, яго ўсе баяліся. Здаралася, што баярыні трацілі прытомнасць, калі вялікі князь кідаў на іх гневны позірк.
Засынаў Іван за бяседным сталом, і ўсе змаўкалі. Ні князі, ні баяры, ні нават паслы замежныя не адважваліся звенець шклянкамі, а тым больш падняцца за стола і пайсці. З ёй Марфай князь быў ласкавы. Яна вырасціла не адну Алену, усіх яго дачок, хоць кармітелькамі ў тых былі іншыя, маладыя. Падбіраючы дачцэ сваіх людзей, якія павінны служыць ёй у чужой краіне, Іван Васильевич першы назваў яе няньку. Алена ж попросила маці паслаць ёй і Ксенію. Вялікая княгиня Софья знала незвычайнае сяброўства дачкі з пакаёўкай і, будучы вернай запаветам Хрыста аб роўнасці, не бачыла ў гэтым нічога такога, што прыніжала б князёўну. Усе людзі браты і сёстры. Ты святая, Алена. Не блазнер, а Ксютка. Якая ж я святая? О, за табой звяры пайшлі. Яны так спалохаліся, што пайшлі б за любым, за табой. Ой, я памерла б, калі такі статак пайшоў на мяне. А хочаш, я табе нешта скажу. І зашаптала князёўне на вуха. Учора ўвечары я цалавалася з маладым баярынам Замятнем. Соладка цалуецца баярын. Уражаная Алена адхіснулася ад весялухі. Як можна, Ксютка? Маці здагадалася ці пачула, гаротна паскардзілася. Гэтае дзяўчо давядзе мяне да магілы, бессаромніца, угамону на цябе няма і Бога. Пачулася каманда, нокнуў фурман, фыркнули коні, весело заспявали палазы. Гэтак жа весело смяялася Ксения ад сполоху князёўны і маці, і настрой Алены ўзняўся яшчэ вышэй. Як хораша, што побач з ёй нянька і Ксюта, а не санлівая княгиня Рапаловская. Жывым пахлі цяпер чарнабуркі і собалі, і ажно пацяплела ў павозцы. У Вязьме начавалі у мужчынскім манастыры. У маленькай царкве адслужылі малебен, прысутнічалі князі і баяры. Войска размяшчалася ў горадзе на кватэрах, людзі прагнулі пагрэцца. Алена ці не ўпершыню за жыццё адчула, якая гэта дабрата, цеплыня. Не была дагэтуль так доўга, аж да 3 дні на марозе. У Можайску начавала ў жаночым манастыры, і там было холодна, ледзьве сагрэлася пад футрамі, а тут, у цеснай келіі ігумена, абвешанай абразамі, лікамі Ісуса, Богородицы, апостолаў, рускіх святых, было цёпла, чыста, прыемна пахла ладанам, воскам, ад воску вясной, травамі і мёдам. Можна было не толькі распрануцца, але скінуць і тыя верхнія уборы, што сцягвалі жывот і грудзі, раздзецца і нават трохі памыцца. Пакаёўка шчабятала, што сарока, расказваючы свае ўчарашнія вечернія прыгоды, цалавалася ўжо з другім баярыным, Алена злавіла яе на мане. Не было на пастою ў жаночым манастыры ніводнага мужчыны. Князі і баяры начавалі ў палацы. Не стала выкрываць дзяўчыну, няхай выдумляе выдумкі яе, што казкі палохаюць яны маці, а яе Алену забаўляюць. Княгиня Рапаловская пакрыўдзілася, што князёўна аддала перавагу служкам сваім халопкам. З імі ёй весялей. Гэта кранала яе княжацкі гонар. Яна паскардзілася мужу, але князь Сімеон цыкнуў на жонку і загадаў нічым, ні словам, ні рухам не выдаваць сваёй незадавольнасці. Але не ўмела яна хаваць крыўду. Алена бачыла яе надзімутасць, аднак не звяртала ўвагі. За той другі дзень дарогі, калі была прыгода з аленямі,
Яна ператварылася з натлівай дзяўчыны ва ўладарку не толькі свайго лёсу, а і ўсіх гэтых людзей, што служылі ёй, ахоўвалі ў незвычайным падарожжы. Ксюта націрала яе ногі пахучай маззю, падоранай пасламі імператара Фрыдрыха, які таксама прыслаў паслоў сватаць яе Алену ці сястру яе Феадосію за маркграфа баденскага Альбрэхта. На сватаўство гэтае Іван Васильевич адказаў, што саюз гэты непрыстойны для знакамітасці і сілы государа расійскага, брата старажытных цароў грэчаскіх, якія, калі перасяліліся ў Візантыю, уступілі Рым папам. Даў імператару па носе вялікі князь, але змякчыў сваю адмову, перадаў паслам, што калі імператар пажадае сватаць князёўну за сына свайго караля рымскага Максіміліяна, то адмовы не будзе. Бацька часта ўспамінаў у сям'і гэты свой адказ з гонарам і гумарам. Алена расказала пра гэта Ксеніі, пажартавала. Бачыш, як магло выйсці, каб Максіміліян пасватаўся. Ехалі бы б з табой у Рым, не пабаялася б? Я за табою, князёўна, я на край свету поеду. А што мне Рым? Маці твоя прыехала ж адтуль. А скажы, за Рымам зямля ёсць? Ёсць. А за морам? Ну, за морам Візантыя. Дык гэта за нашым морам маленькім, а за морам акіянам? Ну, не знаю. Ніхто не знае. Спытаю у Фамы. Табе прыемны гэты пах, князёўна? Нашы мазі лепшыя, травяныя. Ад іх авечым лоем смярдзіць. Ксютка, не выдумляй, а то мяне званітуе. Ну, маўчу, князёўна. Не, ты не маўчы, я люблю, калі ты гаворыш. Ты ўсё ведаеш больш, чым княгіня Ефрасіння. Дык я ж ад цябе набралася. А ты ведаеш, што за Вязьмы ледзьве не скасавалася бацькавая дамоўленасць з маім будучым мужам Александром. Ой, вялікі князь літоўскі патрабаваў вярнуць яму гэты горад. І Алексін, і Ярослаўль, Мсціслаў, Казельск, Адоеў, многа гарадоў. Ну, чаго захацеў, які шырокі? Нашы ж гарады, рускія. Але былі пад Літвою. Ды князі гэтых гарадоў самі перайшлі пад уладу вялікага князя Маскоўскага. Бацька так і напісаў Александру. Ды таму не спадабалася, што бацька падпісаў грамату «Государ усія Русі». Бач ты, які указчык. Калі станеш вялікай княгіняй, то збіты з яго пыху гэтую абламай рогі. Ксютка, мне давай такія парады, больш нікому. Да я перед Ефрасініяй маўчу, што рыба. Вось Мар'і русалцы магу сказаць, Мар'я добрая. Бацька сказаў паслам, каб перадалі Александру, што нічога высокага ён не напісаў, а толькі назваў сябе уладаром земляў, што даны яму ад Бога. Ой, нялёгка табе, князёўна, будзе паміж мужам і бацькам. Бацька твой уладар, за гэтага сватаўство так доўга ішло. Не толькі за гэтага. Кароль Казімір, якога Бог забраў ужо, куды толькі ў рай ці ў пекла, падаслаў князя Івана Лукомскага, каб забіў бацьку. Не было такога паміж царамі. Бога ў іх няма, у католікаў гэтых. Ой, не кажы так, Ксютка. Я помню, як гэта зладзеі Лукомскага спалілі ў драўлянай клетцы на Маскве-рацэ і тлумача яго паляка Матыяса. Слухай, а на чым жа пагадзіліся Іван Васильевич і Александр? Вялікі князь літоўскі паабяцаў прызнаць бацьку государам усія Русі, а государ пакляўся Александру, што не будзе патрабаваць Кіев і Смоленск. У Киеве князь Владимир хрысціў нас. Ой, Аксюта, не будем забывать нашу святую веру. Але ў Вільні не ўсе нашы жаданні будем выдаваць.
Ты разумная, князёўна, а я дурніца. Мама кажа, паганы ў мяне язык. Алена засмеялась. Добрый у тебя язык, Сютка. Я люблю твой язык. Только мне робится страшно, как ты молишься. Не переживаешь ты молитву. Ой, даруй, моя владарка, я буду молиться шчыра. И не целуйся с кожным боярином. А як же жить одними молитвами? На державном узроўні мяжу ніхто не вызначаў. И давно провели князі. Маё село, твоё село. И так яна існавала, завоеванное Литвой, княство лечились литовской землей. Часом с помежных вёсок чынш собирали уладары и одной, и другой державы. На такой умоўнай межы урачысты пояс сустрэлі люди смоленского воеводы. Церемониала сустрэчы не было. Да и не могло быть, бо с невестой ехали высокие послы великого князя Литовского, воевода виленский князь Александр Юрьевич, князь Ян Заберезинский, наместник Полоцкий пан Юрий, наместник Прославский и іншыя паны. Великая свита. Яны вели рэй, хоть Раполовский и Русалка мели тайный наказ Ивана Васильевича не во всем подначаливаться литовцам. А тут смоленцы, пораившиеся с виленскими послами, пропоновали поменять дорогу. Вызначена была на селище Павлова, туда и гонцов послали. Там милися обедать, а потребовали ехать на Драгобуж. Раполовскому и Русалку сдалося, что смоленцы нечто темнять. Да и гонор был. Хто мае уладу командовать ими, коли сам великий князь начертил маршрут? Где он больше наезженный тракт? Кто его наездил? Зима, расшинный снег, ветер, завируха починается. Долго спрачались, стыли кони и люди. Алена занервовалась, бодай обурылась, чему ей не поведавляють причину супынки. Вылезла с повозки и, закрываючи футром твар от снегу, шпарка пошла наперад, где у затишку молодого хвойнику стояли вельможные командиры. Сполохала князя Раполовского и боярина Русалку, да и Заберезинский устурбовался, перший кинулся насустрач. «Князёўна, прабач нас, заговорилися. Князь Симеон, что здарылася? Паны литовцы потребуют змянить дорогу, ехать на Драгобуж. Мои гости. Ты не гостья, князёўна, уладарка. Коли стану великой княгиней, тады буду уладарить, а теперь послухаемся господаров». Убачила. Князь Раполовский скис, а Заберезинский, наоборот, зазяў, что солнце весновое. «Слава тебе, великая княгиня!» Падхалімства літоўца не спадабалася. Навошта ён да венчання называе яе великой княгиняй? Нядобра гэта. Як усе люди таго часу, Алена была прымхлівая. І ў сэрцы яе змеёю паўзла трывога. Чаму? З якой прычыны? Калі вярнулася ў павозку, і чарада павозак і коннікаў кранулася, прочитала молитву у голос при Марфе и Ксении. «Господь, светло мое и ратунок мой, кого мне бояться? Господь, крепость життя моего, кого мне страшиться?» У Марфы у вачах застыл страх, и нават Ксюта стала незвыкла сур'ёзная. «Кто тебе напалохаў, князёўна?» Литовец назвал меня великой княгиней. Я спалохалася. Марфа зразумела яе, и як добрая маці таксама устрывожылася. Ксения засмеялася. «Вучыся быть ёй, князёўна! О, каб мне свяціло княства, то ўсе паны гэтыя стаялі б слупамі передо мной, у прыслугах ходили,
Во, поездила б я на іх, як на вараных, гэты певень Рапалоўскі. Ну, што за язык, што за язык, бедавала маці. Богу помолися, як князёўна. Бог і так мяне любіць без молитвы. Алена посміхнулася, подумала. Гэта шчасце, што ў яе ёсць Ксюта. Яна, як ніхто, праганяе ўсе страхі, усе чорныя думкі. Дарагабужа не было. Дарагабуж быў спалены. І хоць усё засыпаў чысты снег, было відно, што жахлівае зруйнаванне адбылося нядаўна, у мінулую восень. Глядзелі чорнымі зевамі печы, якія ў тыя часы паліліся па-чорнаму без комінаў, на спаленых дрэвах, на печах, абгарэлых зрубах, на снежных гурбах, над якімі паднімалася пара. Пад снегам былі землянкі, жылі людзі, сядзелі вароны, безліч варон, натапыраных, тлустых, нахабных. Нават мноства коней і людзей не спалохала іх. Наадварот, вароны спалохалі воінаў, як злыя духі, што прадракалі бяду. У цэнтры былога горада, каля згарэлай царквы, тырчэлі галавешкі. Дарогу к кавалькадзе коннікаў, што ехалі наперадзе, пераградзіў натоўп людзей. Жанчыны, дзеці, старыя. З натоўпам паспрабавалі гаварыць літоўскія паслы, князь Рапалоўскі. Не, людзі патрабавалі вялікай князёўны. Да павозкі падбег задыханы збялелы баярын Міхайла Русалка. Алена яшчэ раней выйшла з павозкі, убачыла спалены горад і зноў спалохалася. Бядой, бядой сустракае яе літоўская зямля. Спатыкаючыся ў глыбокім снезе, князёўна пайшла наперад. Князь Рапалоўскі паспрабаваў спыніць яе на пэўнай адлегласці ад натоўпу, але яна адхіліла яго і спынілася за якія 5 крокаў ад старых, што трохі выйшлі наперад. Найперш старыя, за імі ўсе астатнія упалі перад ёй на калені, і слёзы затуманілі яе вочы. Яна не адразу разгледзела гэтых людзей. Боже мой, якія яны змарнелыя, і адзетыя не ў кажухі, хто ў што, ў рыззё, у скуры звярыны, абутыя ў саламяныя пасталы. У дзетак тварыкі сінія, ажно свяціліся. Таргабужцы працягнулі да яе рукі, загаласілі хорам: «Ратуй нас, збавителька наша, маці родная!» Хто вас спаліў? Князь Разанскі з татарамі на Міколу, на святога Міколу. Граху не пабаяліся. У татар хіба ёсць грэх? Але ж і нашы былі, нашы праваслаўныя, павялі ў палон усіх маладых мужчын, пагналі жывёлу. Ратуй, ратуй, вялікая княгіня! Зноў княгіня. Ад моцнага хвалявання і холоду Алену калаціла. Чым яна магла памагчы гэтым людзям? Накарміць бы хоць дзяцей, сказаць ім, што ім сказаць. Жахам адчула, што адняло голас, але сабрала сілы, хрыпла, але гучна сказала: Я абяцаю вам, я абяцаю, што вялікі князь маскоўскі, бацька мой і ўсе рускія князі, што пакляліся Івану Васильевичу, і вялікі князь літоўскі, муж мой будучы, з гэтага дня ніколі не будуць ваяваць паміж сабой. Ніхто больш не будзе нападаць на вас, ніхто не заб'е вашых мужоў, бацькоў. Давайте помолимся разом за вечный мир. Да поможет нам
Бог. Молились хором: слава Тебе, Господи, слава Тебе! Алена поверила, что она обвестила вечный мир и плакала от счастья. Сказала после молитвы: устаньте с колени, холодно. И упевненным голосом уладарки, без охрыплости, сказала воеводе Виленскому Александру: князь, поможи этим людям. Скажи воеводе Смоленскому. И запевнила несчастных: я помогу вам, я помогу. От хвалявання і холоду Алене вельмі хацелася у таемны вазок. Колькі дзён ужо смела, без сораму ходила туды, а тут не могла. На попелище, где безумовно свежие могилы закатыванных людей, забитых одноверцами. Святый Боже, як ты дозволяешь такое, каб свое забивали своих? Да и подбег князь Раполовский, червоный, узбудженный. Прабач, князёвна, але больше я тебе не слухаю. Я адчуваў, что, меняючи дорогу, литовцы хочут подкласть нам свинью, и настоял бы, каб не ты, князёвна. Нам тыцнули у нос великому князю Ивану Васильевичу, маўляў, что робят русские после того, як заключили договор, и государ усія Руси целовал крыж. Князёвна, я не виню тебе, ты дитя еще, не разумеешь. Князь Симеон, накорми детей. Чим? Тым, что везем. Раполовский взмахнул руками, что тая ворона, якая только что взлетела с сосны. Великая князёвна, я отказываю не только за тебе, а и за воинов своих. Я не хочу приехать у Вильню с 10 человеками. Мне треба усе 2000 голов, а это 2000 ротов. Литовцы накормить. Литовцы накормить, ног не потянешь. И, не поклонившись, навод побег назад. Ксюта сказала: ох, хотела я сказать ему, раскудахтался певень, детей не может накормить, жмин-то. Мать ледве не сомлела. О, Боже, Боже, накліча гэтае дзяўчо бяду на свою голову и на мою. Князёвна, не потурай ты ёй, прошу тебе. Алена обняла покаёўку. Пайшлі, Ксюта. Туды? Але туды. Адышоўшы, Ксюта засмяялася. Помочем князя Симеона, нехай остыне. Каб зацвердзіць упэўненасць сваю, што яна вязе мір людям літоўскім, расійскім, Алена Ивановна вспомнила гісторыю, якой вучылі яе. Апошні год пасля сватання ёй рассказывали про адносіны Великого княства Московского с Великим княством Литовским, русским, жемайцким. Рассказывали батька, придворный летописец, духовник ее Фома. Летописи читали, поданні, успоминали легенды. Успоминаючи, Алена рассказывала Ксении и боярыне Марии. Пасля сутычкі з Раполовскім жонка яго Ефрасіння напрошвалася ў павозку князёўны, але каб
не браць яе, Алена запросила русалку, тихмяную, послужливую, немногословную. Больш за 100 гадоў назад везли яшчэ одну невесту, толькі з захаду на ўсход, але, відаць, не по гэтай дарозе, бо везли з Прусіі. Да была яна літоўка. Это моя прабабка, жонка моего прадеда Василя Дмитриевича, великая княгиня Софья. Яна была дачкой Вітаўта, великого князя літоўскага. Але тады, калі ён выдаваў сваю 17-гадовую дачку за Васіля, князь не быў яшчэ вялікім. Ён мусіў шукаць прытулку ў Прусіі, у рыцараў, уцёкшы ад брата свайго Ягайлы, які зняволіў яго і хацеў згубіць. Забіць брата? Жахнулася Ксенія. Дзеля ўлады, Ксюта, нікога не шкадуюць. Бацькі роднага. А чаму ж навучыў нас Ісус Христос? Не богохульствуй, девка, сказала боярыня Марья и перахрысцілася. Христос вучыў жыць по Божьем законе, да дьявол спокушае нас, и мы губим свои души. Я чему вспомнила сына Дмитрия Донского? Вітаўт, калі вярнуў сабе з дапамогай прусакоў уладу великого князя, ваяўніком стаў, пашыраў дзяржаву сваю за кошт рускіх земляў. Іншыя рускія князі воевали з ім, але зять яго, Василь Дмитриевич, ни разу не поднял руку на своего тестя. Я только что пообещала несчастным людям, что вязу им мир, и я молюсь зараз. Помолитесь и вы. Я молюсь, как Бог дал розум батьку моему и мужу моему николи не воевать, покуль я буду жить на земле. Шлюб. Ночевали у Астраўцы, близко от Вильни. Каб растлумачили литовцы проехать в столицу не увечары у темры, а посярод дня. Обоз и добрая частка воинов рушила далей, бо ў гэтым невялікім сяленні не было фуражу. Диво, что такая орава. Великую князёвну, князёв, бояр разместили у доминиканскім монастыры. Упершыню русских сустрэлі не вельмі ветліва. Фанаткі-монахи лічылі, што прысутнасць маладых жанчын, да яшчэ схізматычак, апаганіць іх святы прытулак. Княгиня Раполовская абуралася за вечерой, что сутанники глядят на их волками. Калі Алена сказала про обуренне княгини Марфи и Ксении, девчина пожартовала. Дрэнное вока у княгини. Не з ненависти яны глядят на нас волками, это правда. Але глядят яны на нас, як на овечек, и облизываются. Ах, як им хочется злопать такую овечечку, як я. Маці плявалася і лаяла дачку. Уводишь ты меня у грех, бусурманка, про что думаешь? Але не было не до жартаў. Ёй хацелася молиться. Але як молиться у келлі, дзе вакол чужыя іконы? Яна дастала іконку, якую подарила ёй маці, прочитала. Господь, светло мое и ратунок мой, кого мне бояться? Господь, крепость життя моего, кого мне страшиться? Одного прошу я у Господа, того только шукаю, каб пробывать мне у доме Господнем во все дни життя моего, сузирать хараство Господне и наведывать храм его. Але молитва не супокоивала. Думала,
Ось так і будзе далей. Я одно маленькое, як мой абразок, а іх много вялікіх, дужых. Глянула на стены, спыніла позірк на Богородицы з маленькім Ісусам на руках. Маці боская, ну хіба ж ты не такая, як і на маёй іконцы? Дай же мне силу и заспокоение. Почуй, прочистый голос мой, которым я кличу, помилуй меня и внемли мне. Ничто не давало заспокоения. Апанавала хваляванне такое ж, калі не мацнейшае, як у дні ад'езду з Москвы і з Дарагамілава, калі заплакала маці і плакалі сёстры. Ці ўбачым мы цябе, Аленачка! Крычала малая князёўна Евдокия. Усе яны там разом, а я одна. Что меня чакае завтра? Долго не могла заснуть до третьих пеўняў. Думала, які ён нарачоны яе. Ці не напаткае яе глыбокае расчараванне, и никому не поскардишься, не поплачешь. Ну, хіба Марфе ці Ксюці, адзіныя родныя душы. Некалі маці ганяла яе малую, што яна абнімалася і цалавалася з халопкамі, з нянчанай дачкою. Мамачка родная, каб ты ведала, як яны падтрымлівалі мяне, Марфа і Ксенія, ў гэтым цяжкім падарожжы, якое, здалося мне, цягнулася гады, а не тыдні. Я вырасла за гэты час. Ой, як вырасла. Вырасла. А сэрца ўсё роўна трапечецца. Сэрцайка маё, чаму ты як птушачка ў клетцы? Чаго ты баішся? Не бойся. Баялася, што вялікі князь стары, нават на партрэце выглядае немаладым. Да хіба партрэт чалавек? Раней без страху думала, што вялікі князь не гаворыць па-руску. Заспакойвала гісторыя з маці. Зоя палеалог, едучы ў Москву, не ведала ніводнага рускага слова, і бацька не ведаў ні грэчаскай, ні латынскай моў. Паразумеліся. Дзіўна, што ні маці, ні мудры бацька не спыталі ў свату, ці гаворыць Александр па-руску. У дарозе колькі разоў намеравалася спытаць пра гэта у літоўскіх паслоў. Усе яны гавораць па-руску, аднак чамусьці пасаромілася. Край Божа, калі падумаюць, во не ўцяма. Разумела, што бессонная ноч змардуе яе. А тут яшчэ ўвесь дзень не ела, сцераглася. У мядзелі упадабала вэнджанага вухра. І ў мінулую ноч у яе балеў жывот. Бессонница і недамаганні дадавалі трывогі. Не ў лепшым стане прадстане яна перад вачамі жаніха. Дзяўчына ёсць дзяўчына, ёй хочацца выглядаць як найлепш. Гадзіны 3 паспала. Нянька разбудила яе пазней, чым звычайна. Цяжка было адрываць галаву ад падушкі, хоць і булка яна манашская. Але наступаў яе дзень, і ён радаваў. Урэшце скончацца яе пакуты, душэўныя і фізічныя. Ад 3-тыднёвых сядзенняў у цесным васку балела ўсё цела. Марфа і Ксюта завіхаліся вакол яе як ніколі, убіралі не проста князёўну, нявесту. Але яна нават здзівілася, што звычайна вясёлая, смяшлівая і не па-рабску пачцівая, свабодная на словы Ксюта гэтак хвалюецца, ажно рукі ў яе калоцяцца. І не да жартаў ёй. Прыйшлося Алене жартаваць, і яна парадавалася, што здольная на жарты, значыцца, ёсць яшчэ духоўныя сілы. Сустрэць бы вялікага князя ў такім настроі. На пад'ездзе да Вільні
до кортежа прискакали гонцы. Поведомили, что великий князь, сустракая невесту у полі, вот за тым бором, что виднеется. Александр стаяў на ўзгорку адзін, на краю доўгага алага суконнага палотнішча, што праложена было да саннай каляіны. Натоўп літоўцаў стаяў унізе, з другога боку дарогі. Картэж рускіх коннікаў павярнуў да іх, а вазок па загадзе ганца, які сеў побач з фурманам, спыніўся перад палотнішчам. Алена выйшла не адразу. Праз адчыненыя ганцом дзверцы вазка нейкі момант разглядала свайго нарачонага, але ў твар дзьмуў халодны ветер, і ў яе заслязіліся вочы. Ганец рашучым жэстам рукі адгарадзіў ад Алены княгіню Рапаловскую, якая памкнулася пайсці побач. Алена адна ступіла на алы дыван. По-дзіцячаму кулачком протерла вочы і хораша разглядела князя Александра. Ён ішоў ёй насустрач. Невысокі ростам, бадай не вышэйшы за яе, з кароткай барадой, адвіслымі вусамі, ён здаўся Алене старым. Ад гэтага сціснулася яе сэрца. Яшчэ адну адметную рысу заўважыла: князь быў крываногі. Але гэта не засмуціла яе, наадварот, чамусьці дзіўна супакоіла. Бачыла яна такую крываногасць у баяр, у воінаў, асабліва у татар, у тых, хто палавіну свайго жыцця праводзіць у сядле. Адзеты быў вялікі князь непарадна, не як воевода, хутчэй як паляўнічы. Бабровая шапка без упрыгожанняў, сукня, падпіразаная шырокай папругай з адмысловымі сярэбранымі бляшкамі, батфорты з расшыранымі вышэй калень халявамі. Алена здаля усміхнулася жаніху. Ён не адказаў усмешкай. Яна не здагадалася, што князю заняло дыханне, а гэта было так. У яго замерла сэрца. Сваты-паслы казалі яму, што князёўна прыгожая, але ён, прагматык, не спадзяваўся, што атрымае такую пекнату, такое незвычайнае багацце. Божа, што за вочы, што за каса, а вусны, усё найвышэйшая дасканаласць, анёл. І уладар вялікай дзяржавы, які меў усё, але дагэтуль не меў найвялікшага чалавечага шчасця, кахання, пачуў сябе юнаком, што прыляцеў на першае спатканне. Сустрэліся на сярэдзіне дывана. Князёўна працягнула Александру маленькую ручку, а ён усё яшчэ глядзеў на яе чароўны твар і не ведаў, што яму рабіць. Было памкненне ўпасці перад ёй на калені. Не, стрымаўся, не дазваляе чын, пацалаваць ёй руку. Ніхто не сказаў, ці можна гэта. Працягнуў сваю руку, нясмела сціснуў яе анёльскія пальчыкі і ўсё яшчэ нічога не сказаў. Алена спалохалася. Не ўмее па-руску, таму маўчыць. Сказала першае: «Я вітаю цябе, вялікі князь». «Я вітаю цябе, князёўна. Прашу ласкава до нашага двара. Горад Вільня кланяецца табе у ногі». Божа, як камень сэрца, добра ж гаворыць па-руску. Трохі смешна акае, ды дзіўны гук «г» у яго, як у літоўскіх паслоў, не гучна вырываецца, нейк мякка выкатываецца, як цярэцца аб гартань. Алена адчула поўнае заспакаенне. Навошта былі яе доўгія пакуты? «Дзякую»,
мой уладар. О, здзівіўся вялікі князь, і разумная да таго ж. Як ехалася князёўна, добра. Як маецца брат ваш, вялікі князь маскоўскі. Государ усія Русі кланяецца великому князю и посылая свае дары. У Александра расширились вочы. Яшчэ якая разумная, мудрэйшая за любого посла. Дае Бог жонку за милость его и святость. Дивное тварылася у сэрцы великого князя. Теплое и солодкое заливало груди. Такого не адчуваў ні пасля слаўных перамог над ворагамі, ні пасля ўдалых перагавораў, багатых трафеяў. Ён не адразу здагадаўся, што імя гэтаму пачуццю каханне. Так, разумеў, што ідзе да яго шчасце, якое не перажыў яшчэ ў сваім жыцці. Між тым літоўцы і рускія подступились до их, почалися выгуки. Хвала Господу за великий дар, что дал нам такую панну. Няхай живе многие лета великий князь Александр. О, дивос, литовцы кричать по-руску. Князёўне не холодно, клопотливо спытаў Александр. Алена докранулася до жамчужин вянца. Абруч гэты настывае. Я хотела упрыгожыць себе перед князем. Якая натуральнасць! Князь не любіў штучнасці, яго захапляла ўсё натуральнае. Стамілася? Просто спытаў ён. Стамілася, шчыра адказала Алена. Як зблізіла гэтае одно слово у рознай інтанацыі, пытальнай і апавядальнай. Вяртайся, князёўна, у вазок. Сустрэнемся у замку. Алена, в сваю чаргу, хораша падумала пра тактоўнасць Александра. Не спытаў, чаму яна не перасела ў экіпаж, які ён паслаў ёй ажно ў Віцебск. Не подумала, что великому князю не до драбниц. Іншыя, неўладарскія, чалавечыя пачуцці завалодалі ім. Да Вільні великий князь ехаў у седле побач з вазком князёўны, палінялым за доўгую дарогу. Князёўну и вяльможное окружение яе разместили у Нижнем замку. Алена посмехнулася з сябе. Ёй здавалася, бадай, у дарозе яшчэ так думала, што лепшага палаца, як у бацькі яе, у літоўца быць не можа. У Італіі, пра якую расказвала маці, справа іншая. Яна помніла цесныя драўляныя палаты, але гадоў колькі назад архітэктар-італьянец будаваў у Крамлі каменны палац не горшы, чым рымскі. Сам Арыстотель казаў, і бацька так лічыў. І аднак великакняжацкі палац у Вільні зрабіў уражанне. І знешнім выглядам, стройнасцю ліній, дакладнасцю прапорцый, і асабліва унутранай спланаванасцю і абсталяваннем. Мармуровые лесвицы с мягкими усходними диванами, холлы, сады, нават райские птушечки чирыкали. Ёй адвялі на другім паверсе анфіладу пакою з белымі дзвярамі ў залатой аправе. Але не спальня спадабалася. Пакой перад спальняй, які не ведала, як назваць. Бібліятэка.
На сценах картины, якіх у Москве яна не бачила, ні іконы, біблейскія гісторыі ў мастацкай выяве, напісаныя пэндзалямі адмысловых майстроў. Вялікая шафа з маронага дубу і ў ёй за дымчатым шклом тоўстыя кнігі ў скураных пераплётах з залатым цісненнем. У іх, у палатах, такіх кніг было нямнога. Алену з маленства прываблівала грэчаская Біблія, якую маці прывезла з сабой. Па ёй вялікая княгіня Соф'я вучыла дзяцей сваіх грэчаскай мове. А тут добрая сотня такіх дзівосных рукапісных кніг. Большасць па латыні, але ёсць і на грэчаскай мове, і на сербскай. Пацешыла думка, што Александр валодае грэчаскай мовай, гаворыць па-руску, чытае па-грэчаску. Гэта збліжае іх духоўна. Сустрэча з жаніхом зняла усю напружанасць, з якой яна ехала, усе страхі, апанавала заспакаенне, суцішанасць, цёплай хваляй накатывалася радасць. Скінуўшы футра і паставіўшы на падаконнік сваю іконку, Алена упала на колени и коротко помолилась, прочитала з апостола Павла на спокой душевный. Скамянулася, ці тое яна читае. Про радость трэба, але словы апостолаў про радость прыгадаць не могла. Хіба не было у Збавителя нашей радости? А як же? Атрымалі бы доступ до ласки, от терпения набылая вопытность и надею. Однако грешная я, як мне подобается тут теплыня. Сапраўды, была незвычайная теплыня. Ад яе, здавалася, адтавала ўсё цела яе, все косточки. По теле поползли ласкавые мурашки, наплывала стома и бездумность. Села на канапу и не могла поворушиться. Успомнила. Стомился. И усмехнулась ему, князю своему, князю души. Пэўна, на нейкі час нават заснула, бо убачила перед собою маці. Маці благословляла яе счастливой усмешки. Обудилась цікавнасць. Однако, адкуль теплыня? Кафельных грубок, як у крамлёвскіх палатах, нідзе не відаць. Пайшла паўз сцяну і пачула цёплы ветер. Ён шугаў шырокай гліняной трубы, закрытай рашоткай. Адмыслова. Здесь, у вялікай печы, греется паветра и поднимается у покоя. Ой, якое, однако, счастье сидеть у теплыне перед книжной шафой, перед библейской картиной, кланяться маленькому Христу. Не хочется нават поворушиться. Хорошо, что не было ніякага церемоніялу сустрэчы. Зрабілі залпы крапасныя гарматы, и все. Однако помолиться ў царкве трэба, наказ бацькі. А дзе Фома? Яму даручана. Толькі подумала, з'явіўся спаведнік. Вялікая князёўна, я знайшоў праваслаўную царкву і дамовіўся з настоятелем тут блізка за валам. Хадзем, адслужым малебен, уславім Усявышняга, што шчасліва давёз нас. Ой, а я задрамала и снила маці. Это на счастье, дочка моя. Не все з князёў і бояр, што суправаджалі князёўну, пайшлі на молебен, што Фому засмутила. Не было нават князя Рапалоўскага, Алена разумела, што ў мужчын шмат клопатаў, не проста размясціць 2000 воінаў. Вернікаў у царкве было мала. Спачатку. Ніхто не думаў, што князёўна адразу наведае праваслаўную царкву, а пад канец малення не змясціліся, стаялі на вуліцы. Маланкай разнеслася чутка, што моліцца будучая вялікая княгіня.
Алену славілі і натоўпам праводзілі да замка, аж дапакуль не затрымала людзей варта. Значна пазней ад мужа даведалася, як абурыла гэтае шэсце біскупа Віленскага, служкі якога сачылі за рускімі схізматыкамі. Войцэх Табар прыйшоў да Александра пасінелы, патрабаваў, каб вялікі князь, калі ажэніцца, забараніў жонцы наладжваць такія набажэнствы. Уладар адказаў: вялікі князь маскоўскі, аддаючы дачку, паставіў умову, каб я збудаваў для яе дварцовую царкву. Біскуп яшчэ больш пасінеў. Яснавельможны вялікі князь забыўся, што яшчэ бацька яго, кароль Казімір, забараніў будаўніцтва праваслаўных храмаў. Святая рымская царква не дапусціць парушэння справядлівага указа. Сапсаваў біскуп вялікаму князю святочны настрой. Ён намерваўся паднесці жонцы шлюбны падарунак, закладку царквы. Не паднясеш. Добра ведаў уладар сілу і магутнасць святой рымскай царквы. Ніводзін кароль у Еўропе не адважыцца пайсці супраць папы. На трэці дзень з раніцы пачаліся вялікія клопаты з двух бакоў. Мелася адбыцца галоўная падзея – вянчанне. Вялікі князь хваляваўся, як малады жаніх. А тут яшчэ біскуп Войцэх Табар ускладняў вячальную працэдуру. Прыйшоў у верхні замак, дзе Александр прымаў падначаленых і па справах дзяржаўных, і сваіх асабістых, вянчальных, якія ў той дзень былі вышэй за любыя ваенныя, бо вянчанне – гэта мір дзвюх вялікіх дзяржаў. Біскуп патрабаваў, намеснік папы дазваляў сабе гэта часта і бесцырымонна, каб вялікі князь не дазволіў схізматыку чытаць малітву ў касцёле святога Станіслава. Александра перасмыкнула гэтае патрабаванне, як было ўжо неаднойчы, але са служкай Бога і папы мусіў гаварыць пачціва. З епіскапам Макарыем я дамовіўся, ён не будзе маліцца, але яны прывезлі свайго папа, спаведніка князёўны, той мае казлінную упартасць. Ваше свяшчэнства павінен зразумець яго. Маецца умова паміж маімі пасламі і вялікім князем Іванам. Ніхто з маскавітаў яе не парушыць. Іван галовы ім знясе. Князь Рапалоўскі смелы чалавек. Давайте пераканаем яго. Мне здалося, што з ім можна дамаўляцца. Паклікалі Рапалоўскага. Але тут князь праявіў цвёрдую непахіснасць. Нават здзівіўся і абурыўся. Як можна, яснавельможны вялікі князь? Ёсць твоя дамоўленасць з маім государам. Няма ў грамаце запісу пра абрад вянчання. Біскуп усё вывучыў, усё ведаў. А хіба мала вуснай дамоўленасці? Вянчанне па праваслаўным абрадзе. Галоўная умова государа ўсея Русі. Я маю яго наказ. Твар біскупа наліўся крывёю, ён пырснуў слінай. Але няхай маскавіты паважаюць законы рымскай царквы, як мы паважаем грэчскія законы. Дзе і калі біскуп праявіў павагу да схізматыкаў. Рапалоўскі кінуў галоўны козыр. Такі наказ мае і князёўна, а яе вам не пераканаць. Уе, бацькаў характар, гэта я ведаю. Алена адмовіцца ад вянчання па рымскім абрадзе. Што будзе, вялікі князь? Александр збялеў. Вайна будзе. Але нават вайна яго так не спалохала, як думка, што ён страціць такую жонку, такое каханне.
Яно яшчэ не расквітнела, ён не сарваў чароўную кветку, і ўсё рухне ад недарэчных законаў, ад таго, што католікі не могуць дамовіцца з праваслаўнымі. Дык у яго ж 3/4 княства праваслаўныя, продкі яго былі праваслаўныя, бацька Казімір хрышчоны Андрэем, а прадзед Вітаўт разы 3 пераходзіў з праваслаўя ў каталіцызм і назад. Урэшце, сам ён не вельмі разумее ўсіх тайнаў 2 галін хрысціянскай веры. І ты спавядаюць Бога Айца, Бога Сына і Бога Святога Духа. Што ж іх раздзяляе? І вялікі князь сказаў, здзівіўшы і расчараваўшы сваёй рашучасцю біскупа: «Будзе так, як мы дамовіліся з вялікім князем Іванам, як пажадае нявеста моя». А тым часам у пакоях нявесты ішла дзейсная падрыхтоўка да вянчання. І сама Алена, і княгіня Ефрасіння Рапалоўская, баярыня Мар'я Русалка, і сенкліцкія Зіўневічы, Марфа, Ксенія, іншыя прыслужніцы лічылі неабходным, наколькі дазваляюць умовы, зрабіць усё па рускім звычаі. Ніхто з іх не ведаў, што многія з дзеянняў не з евангельскага пісання, а засталіся ў народзе ад язычніцтва. Але так адбываўся шлюб і ў князёў, і ў прасталюдзінаў, і парушэнне правілаў лічылася грахом, дрэннай прыкметай, не на шчасце маладым. Княгіня Ефрасіння яшчэ ў Маскве была абвешчана пасаджонай маці. Баярыня Мар'я выконала ролю свахі. За малодшую дружку была Ксенія, так пажадала Алена. З прыслугі выбралі свечнікаў і ліхтаршчыкаў. Ад злога вока, варажбы і усяляка нядобрага чарадзейства, ахоў, вяселля, ясельнічай дварэцкі Зміцер Пешкаў. Каб не здарылася ліха, сваха абышла з рабінай у руках, рабіну везлі з Масквы, спальню і ўсе пакоі, якія займала князёўна. У куткі спальні утаркнулі стрэлы, на іх навешалі собаляў аж на 40 штук. Столькі вешалі на княжацкіх вяселлях, на сялянскіх па адным, а ў бедных часцей за ўсё вісела шкура лісы. Над дзвярамі і над вокнамі прымацавалі крыжы праваслаўныя. Доўга вырашалі, дзе прывесіць крыж знадворку, дзяўбці каменную сцяну, няёмка. Прымацавалі на дзвярах. Чалавек 30 прыслужнікаў унеслі пасаг князёўны. Ішлі ўрачыста, наперадзе сваха і ясельнічый з іконамі Спаса і Багародзіцы. На ложках маладых належала палажыць снапы жытнёвай саломы. Але іх не прывезлі, ці забыліся, ці, можа, фурманы скармілі галодным коням. У літоўцаў салому не папрасілі, ці ведаюць тут такі звычай. На молкі ложак князя воіна палажылі 7 пярынаў і падушкі, заслалі багатай шаўковай прастынёю, на падушкі палажылі сабаліную шапку, а ў нагах кажух. Паставілі паўзгалоўі іконы, але Алена сказала, каб акрамя грэчаскіх абразоў паставілі і рымскую Багародзіцу. Яе не было ў спальні, але вісела побач у бібліятэцы. Святар Фома крывіўся, калі выразна маляўніча напісаную італьянскім майстрам матку Боску паставілі побач з іконай візантыйскай, старадаўняй, таму паблеклай.
Одели невесту. Платье з персидскага алтабасу, вытканага сярэбранай ніткай, упрыгожана ізумрудамі і жэмчугам. Алена падчас гэтых цырымоній была вясёлая, нават трохі гумарыстычная. Яе забаўляла надзвычайная сур'ёзнасць княгіні, баярынь, прыслужніц. Але калі княгіня Ефрасіння і Ксюта расплялі яе касу і усклалі на галоўку яе сімвал дзявоцтва вянок, і дзяўчаты заспявалі вясельную песню, князёўна расплакалася. Лічылі, заплакала, таму што літоўцы парушылі абрад. Не накрыты сталы для перадвянчальнага абеду, не з'явіцца ў дом нявесты князь, бо яго гэта дом. Рапаловскі уступіў патрабаванням біскупа, што вялікі князь не будзе ў праваслаўнай царкве, а сустрэнецца жаніх і нявеста ў касцёле святога Станіслава. Княгіня Ефрасіння дакарала мужа за гэтую уступку нахабным літоўцам. Уступак было нямала. У Маскве вянчанні, асабліва княжацкія, адбываліся пасля вячэрні. Вялікі князь і біскуп назначылі пасярод дня. Не было абеду, але ўсе паселі на лаўкі, як перад дарогай, і Фома прачытаў «Ойче наш». Абрад працягвалі. Сваха зняла з невесткі вянок, змачыла грэбень у чарцы з мёдам, расчасала нявесту, скруціла ёй валасы. Пры гэтым Алена не плакала, пасміхалася. Знешнія праявы абраду раптам перавялі яе ў зусім іншы духоўны стан. Не было яшчэ венчання, а яна адчула сябе сталай жанчынаю. А такой сталасці не да твару слёзы. «Благослови Бог», — сказала пасаджоная маці. Не было жаніховай свахі. Невесту вялі баярыня Мар'я і дружка Ксенія. Селі ў адкрыты вазок, невесту на бархатную падушку. Пад дугамі тройкі віхляліся лісіныя і воўчыя хвасты. Ехаць да царквы прачыстай Багародзіцы было 3 вярсты. На ўсім шляху ад замка да царквы Рапаловскі выстраіў шарэнгі сваіх воінаў. Гэтую акалічнасць Войцах Табар прамаргаў. Мэта строю была не толькі ахова, праваслаўны абрад, каб дарогу не перайшоў ні паганы чалавек, ні кот, ні свіння, ні дзікі звер. Наперадзе поезда вазкоў свечнікі і ліхтаршчыкі неслі запаленыя свечкі. У царкве было паўнютка народу. Ішла абедня. Але перад вянчальнай працэсіяй расступіліся людзі. Князёўна прайшла наперад, пакланілася архімандрыту Макарыю, убачыла, што збоку ад аналоя стаіць група служкаў вялікага князя. І хоць стаялі яны паважліва і пачціва, хрысціліся па-праваслаўнаму, княгіні Рапаловскай і Фаме іх прысутнасць не падабалася. Алена ж прыветліва усміхнулася князю Канстанціну Астрожскаму. Старенькі архімандрыт, які за сваё доўгае святарскае служэнне абвянчаў тысячы маладых, разгубіўся. Упершыню вянчае без жаніха. Фома расказаў яму, чаму вучылі мітрапаліт Маскоўскі і вялікі князь Іван, але стары ад разгубленасці забыўся. І глухаваты да таго ж быў. Прыйшлося Фоме на поўны голас падказваць яму. Літоўцы пасміхаліся, рускіх гэта абурала. Усіх, акрамя нявесты. Алена таксама паблажліва пасміхалася, бо ўбачыла, што яе настрой падбадзёрвае старога святара. Макарый нагадаў словы апостола Павла. «Пакіне чалавек айца свайго і маці». Словы гэтыя моцна кранулі Алену. Воблака упала на яе твар. «І прылепіцца да жонкі сваёй,
и сольются два у плоть одину. Тайна сия великая есть, аз же глаголю во Христа и во церковь. Кому словы и церковные наставления молодым, каб ходили часто ў церкву, слухали своих духовников, захоўвалі посты и святы, подавали милостыню. Жениха няма, да таго ж хадзіць ён будзе да іншай царквы, мець іншых духовников. У архімандрыта хапіла розуму пропусціць у настаўленні наказ мужу, як ён павінен вучыць сваю жонку. Не для вялікага князя гэтае настаўленне. Не было перстёнкаў. Віно з чашы адпіла адна нявеста. Марфу да слёз расхвалявала і разжалабіла такое вянчанне малочнай дачкі. А усмешкі Аленіны спалохалі, ці разумее яна, колькі падае граху на яе нявінную галоўку, а сядзе ў яе анёльскай душы. Да касцёла ахоўвалі дарогу не толькі рускія воіны, але і літоўскія. Католікі баяліся паганага воўка і чорнай кошкі, гэтак жа, як і праваслаўны. Вялікі князь сустрэў нявесту перад уваходам у касцёл. У венчальным убранні Алена асляпіла яго. Прыгажосць яе, з якой Мадонна яе параўнаць. У Александра ажно закружылася галава, заняло дыханне. Спачатку сэрца як замерла, а пасля кінулася наўскач. Забыўся, як трэба паводзіць сябе. Рука сама пацягнулася, каб узяць яе руку. Узяў і што на неба ўзнёсся. Упершыню прашаптаў: «Гэля». Алена прыгадала, як спытала ў яе цікаўная Ксенія: «Як жа ты будзеш называць свайго князя? Невялікім жа?» Прапанавала памяншальныя імёны ад Александра, якія бытавалі ў народзе. Алена адказала: «А я спытаю, як яго называла маці». І тут раптам сама прыдумала зусім не рускае імя і гэтак жа інтымна прашептала: «Алекс». Вялікі князь ажно устрапянуўся. Гэтак яго называла маці. Касцёл сустрэў іх велічальным спевам дзіцячага хору. Гэта кранула Алену, хоць сэнсу малітоўнага гімна яна не магла зразумець. Непрыязь біскупа да нявесты, прысутнасць схізматыкаў у святым касцёле перашкодзілі табару весці абрад вянчання ў належачай урачыстасці. Біскуп як бы спяшаўся, калі чытаў малітву і казаў настаўленне. Княгіня Рапаловская трымала над нявестай вянец. Святар Фома прачытаў малітву на стараславянскай мове. Макарый так і не адважыўся зрабіць гэта і пакаянна замольваў грэх свой, што баіцца ён уладара рымскай царквы, які неаднойчы пагаржаў яму дамагчыся праз папу, каб візантыйскі патрыярх пазбавіў Макарыя сану, што, маўляў, парушае ён каноны грэчаскай царквы. А ў старога, адарванага ад свяшчэннага кліра, сапраўды шмат што паблыталася ў галаве. Можа, праўда, ён робіць нешта не так, не па каноне? Так павінны мужы любіць сваіх жонак, як свае целы. Хто любіць сваю жонку, той любіць самога сябе, бо ніхто ніколі не меў нянавісці да сваёй плоці. Біскуп сказаў словы апостола Паўла латынскай мовай, якую мала хто зразумеў. Па-руску разумелі бадай усе, акрамя хіба Жэмайтаў, і Фому слухалі з вялікай увагай. Табара гэта абурыла,
І ён спрабаваў перапыніць рускага папа, які гаварыў даўжэй, чым ён, але Фома быў непахісны. Гэтая спрэчка каля алтара спалохала князя Рапаловскага. Сапсуюць дурня абедню, і ўзлавала Александра. Хітры табар адразу гэта учуяў і перайшоў да галоўнага. Вялікі князь Александр, ці жадаеш ты ўзяць у жонкі князёўну Алену? Вельмі жадаю. Гэтае вельмі узрадавала рускіх і выклікала усмешкі, розныя па сэнсе у літоўскай шляхты. Алена адказала, як учыў бацька: «Любы мне вялікі князь, і не пакіну яго да канца дзён маіх. У радасці і бядзе буду з ім, але трымаць мне грэчаскі закон, а яму мяне да рымскага закона не прымушаць». Біскупа, што ліха перакруціла, ажно закалола ў жываце, але ён стрымаўся і прадоўжыў абрад. «Пацалуйцеся, дзеці мае». Яны наблізіліся адно да аднаго, узяліся за рукі, пацалаваліся не адразу. Нейкі момант глядзелі у вочы адно аднаму, і Алена ўбачыла ў вачах вялікага князя тое, чаму яна, можа, і назвы яшчэ не ведала. Незвычайную любасць, ласкавасць. Гэта яе радасна кранула. Ад удзячнасці яму, ад замілавання ім, мужам сваім, уяжна вочы завалакло блакітным туманам. Яна першая хіснулася да яго, і вусны яе шчокі прыемна і нязвыкла узбуджальна заказаталі яго вусы і барада. Але і праз вусы ён знайшоў сваімі вуснамі яе вусны і ажна задыхнуўся. О, якія салодкія вусны яе! Ад віна? Не ад віна, віно яна выцерла хусцінкай, ад пачуцця яго, ад таго, што такой слодычы ён яшчэ не піў ні разу ў жыцці. Пасля весельнага обеду вялікая княгиня вярнулася ў пакоі адна. Нянька, якая перажывала больш за ўсіх за захаванне абраду, ажно спалохалась. Маладыя павінны былі з'явіцца да шлюбнага ложка разам. Марфа і Ксюта даўно паслалі пасцелі, грэлі яе гарачымі каменнямі і сабалямі. Марфа так разгублена глядела на Алену, што тая засмяялася, хоць увогуле ёй было не да смеху. Пасля вянчання ў часе абеду, дзе ім крычалі горка, спачатку рускі, пасля літоўцы, усім спадабалася, як цалуюцца вялікі князь і вялікая княгіня. Алене было весела, а ў пакоях зноў апанаваў страх да дрыжыку. Яна рыхтавала сябе ў ложак. Нянька, як усе 18 гадоў, мыла яе. Мыльня Марфе не падабалася, не тое, што княжацкай лазні ў Маскве, холадна тут. Маладую калаціла, зуб на зуб не трапляў. Марфа разумела, што не толькі ад холаду. Любавалася целам сваёй выхаванкі. У бібліятэцы князя стаяла статуя голай жанчыны. Сарамоцце якое! Марфа, праходзячы міма, не глядзела ў той бок і хрысцілася, але прызнавала, вельмі прыгожая дзяўчына. Стаяла копія Венеры.
Гледзячы на аголеную Алену, Марфа подумала, что дочка яе молочная прыгажэйшая за тую мармуровую. Няньце хотелось ей и смеяться от счастья за Алену, и плакать от страху за яе, от яе боязі. Обтираючи княгиню ручником, упала перед ёй на колени, перехрестила живот яе и поцеловала лобок. Алена ажно сполохлася. Ой, няня, Аленочка, дитятка мое, попроси князя, каб у другі раз ён тебе не чапаў. И 2 ночи, каб пасля не чапаў. Чаму? Молодая не вельмі цяміла, хоть нешта глуха и цьмяна казала ей про гэта и маці. Але гэта такое запаветнае, саромнае, што не спытала яна ні ў нянькі, ні ў маці. Чаму? Марфа хутка одела молодую ў цёплае, але яе ўсё роўна калаціла. Ксения, якая помагала Алене легче ў ложак, наперыны і падперыну устрывожылася. Ці не захварэл ты, княгиня, што так калоцішся? Марфа ведала хваробу маладой у чаканні першай шлюбнай ночы. Александр з'явіўся зненацку праз патаемны ход у бібліятэцы. Марфа і Ксения шмыгнули ад ложка, што мышы. Великий князь задьмуў свечки и раздевался ў цемры. Алена калацілася, слухаючы яго рухі, дыханне. Але як толькі ён лёг побач, делікатны пачаў асцярожна і ласкава цалаваць яе вусны, шыю, грудзі. Яна адразу ж супакоілася, адказала яму пацалункамі. Великий князь выканаў жончыну просьбу, не чапаў яе больш у тую ноч і не прыходзіў 2 ночы. Але якая салодкая была іх 3-я ноч, сапраўды мядовая. І ён, і яна адчулі на поўную моц, што такое шлюбная блізкасць, калі можна аддацца адно аднаму без сарамлівасці, без умоўнасці, і можна піць з кубка шчасця ўдосталь, колькі душа і цела пажадаюць. З кожным пацалункам, з кожным пагружэннем у асалоду расло іх пачуццё прыналежнасці адно аднаму, неразрыўнасці душэўнай і фізічнай. Расло і мацавалася каханне. Анёл мой полуночны, шаптаў Александр. Уладар мой, Алекс, любы, адказвала Алена. Упершыню вялікі князь літоўскі праспаў раніцу. Меў жа звычай паднімацца з пеўнямі і на сняданку займацца дзяржаўнымі справамі. Падначалены яго, якія рана з'явіліся з дакладамі, з разуменнем пасміхаліся, жартаваць прылюдна не адважваліся, толькі 1 на 1 адпускалі жарты пра маладога. Пазней звычайнага прыйшоў Фома, каб суправаджаць вялікую княгіню ў царкву. Алена упершыню апусціла вочы перад сваім спаведнікам і залілася чырванню. Мне не здаровіцца, ойче, я не магу пайсці ў царкву. Няхай даруе мне збавитель наш, я памалюся дома. Фома схаваў усмешку, яго пацешыла Аленіна святасць. За многія гады царкоўнай службы сотні разоў бачыў ён, як маладыя баярыні ў нядзелю і на святы баяліся зайсці ў Божы храм і маліліся перад царквою. Людзі разумелі прычыну. Грашыла ўначы раба Божая.
скончылася двухтыднёвае весельнае баляванне. Обеды давали великий князь, великая княгиня, князь Рапаловский, кашталян Виленский, воевода Троицкий, паны рады. Надышли будни. Александр сказал жонцы: «Геля, твоим канцлером я назначаю Ивана Сапегу. И он один со старейших панов рады, один из мудрейших, православный. Няхай мой шановный тесть, великий князь Иван, не думай, что намерены обкружать тебе католиками». «Дякую, Алекс, мудрейший из мудрых ты. Я напишу батьку, что мне с тобою вельми хороша, и маці напишу». І ўзнагародзіла мужа пацалункам, які п'яніў яго, што моцнае віно. Александр не маніў. Уладарам заўсёды здаецца, што ўсё разумна ідзе ад іх волі і жаданні, нават калі яны не маюць да гэтага дачынення. У сапраўднасці Сапегу назначылі на гэтую пачэсную пасаду па настойлівай парадзе Войцеха Табара і не без старання самога Сапегі. І он сапраўды быў адзін са старэйшых пад 50 гадоў і адзін не з мудрэйшых, з хітрэйшых паноў. Ён даўно ўжо не хадзіў у баявыя паходы, забыўся, як трымаць меч, але ж гэтак жа даўно трымаўся на першых ролях пры двары і караля польскага, і великага князя літоўскага пры двары Александра. Біскуп Табар прыгарнуў гэтага схізматака як нікога з праваслаўных. Сапега выдаваў сябе прыхільнікам Флорентыйскага сабора, які абвясціў аб'яднанне грэчаскай і рымскай цэркваў. Унія не атрымалася. Грэцыя, Балгарыя, Сербія і асабліва руская царква рашуча адмовілі яе. А ў вялікім княстве яна знайшла спрыяльную глебу, бо княства гэтае было на чвэрць літоўска-жэмайцкае, на 3/4 рускае, бо уключала цяперашнюю Беларусь, значную частку краіны, заходнія рускія землі. Каб утрымаць праваслаўных пад уладай папы, каталіцкі клір, каталіцка-польскае панство імкнулася любым чынам павярнуць схізматыкаў да рымскай веры. Іван Сапега на пачатку не думаў пра гэтую сваю місію, якая пазней стане галоўнай. Ён, як кожны хітры уніят, шукаў зацішнае і выгоднае месца. Яму здавалася, што ён будзе забаўляць маладзенькую княгіню. Па сутнасці дзіця яшчэ, расказваць ёй казкі, хітрыя казкі, што ён умеў і на што разлічыў Табар. Але ж першая ж дзелавая сустрэча ашаламіла мудрага Сапегу. Вялікая княгіня ні казак не пажадала, а папрасіла справаздачы канцлера аб адносінах вялікага княства з еўрапейскімі дзяржавамі, блізкімі і далёкімі. І вельмі здзівіла маршалка веданнем геаграфіі Еўропы, краін, імён каралёў, князёў, герцагаў. Безумоўна, шмат чаго не ведаў, напрыклад, магістраў нямецкіх крыжацкіх ордэнаў, але ў гэтых магістрах сам Сапега блытаўся. Алена Івановна не саромілася прызнацца ў тым, чаго не ведае, і, жадаючы ведаць, ставіла старога сібарыта і гультая ў кут. Канцлер пацеў і соп, што загнаны конь. Ну і цаца, хто яе вучыў? Нават ён, праваслаўны, лічыў Маскву мядзвежай сталіцай, краем зямлі, а москвічоў, ну, калі дзікунамі, то азіятамі, напэўна. Мусіў папрасіць. І няхай вялікая княгіня скажа, што яе можа зацікавіць на наступным уроку. Наступны урок
мы прысвяцім вялікаму княству, яго землям, людзям, князям, якія валодаюць вотчынамі, законам княствам, славным продкам великого князя Александра, продкам моих детей. Один урок, посмехнулся Сапега. Не, это вучоба на ўсё жыццё. О, великая княгиня, я захапляюся тобой. Дякую, мой канцлер. Я твоя вучаніца, і як вучаніца прашу, дайте мне добрага настаўніка польскай мовы. Твоей настаўніцай будзе першая пані княгиня Заслаўская Зося. Яна каталічка? Не, як і я, праваслаўная. Але яна доўга жила ў Кракаве і дасканала валодае польскай мовай. Мой канцлер, я перадумала. Завтра расскажи мне про Кракаў. Пан быў там? О, не аднойчы. Про Кракаў і про маіх сваякоў. Про свякроў маю, маці каралеву Эльжбету, про деверу маіх, каралёў польскага, чэшскага, кардынала Фрэдэрыка. Зусім даканала канцлера яшчэ адной нечаканай просьбай. І знайдзі мне добрага настаўніка музыкі. Муж мой, вялікі князь, любіць музыку, песні, і я люблю. У Маскве мяне трохі вучылі, але царкоўнаму песнапенню. А я хачу граць на лютні. Сапега ішоў ад вялікай княгіні і шкроп патыліцу. Сказаў, як казалі мужыкі ў яго маёнтку, адначасова з пахвалой і засуджэннем: ну і баба. Канцлер сказаў вялікаму князю аб зацікаўленасці маладой жонкі яго дзяржаўнымі справамі. Александра гэта не здзівіла. Чуў ён ад яе гэтую зацікаўленасць, але на неаднойчы ўжо пасля пяшчот пачынала сур'ёзныя размовы. Але ён усё яшчэ не мог задаволіць невычэрпную прагу кахання і ў адказ абсыпаў яе пацалункамі. Лічыў, што гэта чыста жаночае жаданне ведаць пра ўсё. І ўвогуле, як большасць мужчын таго часу, быў перакананы, што не жаночая справа, высокая палітыка. Хоць добра ведаў, што польскія каралевы граюць ледзьве не першую скрыпку ў кіраванні дзяржавай, ды і нярэдка і над кардыналамі бяруць уладу. Самалюбіваму вялікаму князю не хацелася, каб жонка дыктавала яму. Вялікі князь уяўляў, колькі праблем можа ўзнікнуць, калі яна заўпарціцца і не прыме рымскай веры. Але разам з тым яму падабалася, што Алена праваслаўная. Гэта не дазволіць ёй умешвацца ў справы кліра. Інакш яна магла б ускладніць яго адносіны з біскупам і без таго складаныя. Александр не прызнаваўся сам сабе не толькі каму іншаму, у тым, што употай баіцца літоўскага намесніка папы. Як і яго продкі, вялікія князі, ён марыў пра каралеўскую карону і пра тое, каб княства стала каралеўствам. Пасля размовы з канцлерам Александр упершыню гутарыў з жонкай аб дзяржаўных справах у ложку і ў час снедання. Маці моя і браты, король і кардынал запрашаюць нас прыехаць у Кракаў. Поедем. Але не хацелася ездзіць, каб усё ўбачыць. Па характары яна была падарожніца, а шлях з Масквы ў Вільню, які так страшыў, цяпер уяўляўся дзівоснай казкай. Не, цяпер не поедем, пакуль. Хацеў сказаць, пакуль у Вільні 2000 рускіх воінаў, але асекся. Размовы пра рускіх не пазбегчы. Але Александр баяўся, што гэта расхвалюе Алену і сапсуе іх адносіны, а яму хацелася, каб і хмурынка не праплыла паміж імі. Ён гэтак асцерагаў шчасце сваё. Вось такую
блізкасць фізічную, душэўную і вось такое разуменне, якое усталявалася паміж імі. Пакуль што? Пакуль Ян Альбрэхт не перастане гаварыць са мною як з малодшым і васалам сваім. Алена, прагная да любых ведаў, слухала мужаву развагу аб блізкім і далёкім, аб сённяшнім каралі польскім і далёкіх продках Вітаўці, Казіміры, як казку. Алена сказала: «Уладар мой, давай будем жить по евангельским заповеди. Не забі. О, які гэта грэх забіваць людзей. Ці можаш ты не воевать? О, каб ты здолеў гэта зрабіць, ты стаў бы святым. Ну, з кім табе воевать? У Москве наш бацька, у Польшчы твой брат, а з ордэнам у тебе мир». Александр посміхнуўся ў талерку, з якой еў смажаную цяцерку. Любая яго жонка. У яе сапраўды святыя памкненні і жаданні, і ён разумее іх, але яна, наіўнае дзіця, яшчэ і не ведае, што ў гэтым суровым свеце ніводзін князь, кароль не можа жыць не ваюючы. Калі ён не нападае, то абавязкова знойдуцца суседзі, якім захочацца адхапіць кавалак яго зямель, яго багаццяў. Самыя распаўсюджаныя грахі чалавечыя – зайздрасць і сквапнасць. Анёл мой, я помню запавет Майсею: не пожадай дома блізкага твайго, не пожадай жонкі блізкага твайго, ні раба яго, ні рабыні яго, ні вала яго, ні асла яго, нічога, што ў блізкага твайго, блізкага. Але ці блізкі мне Менгригерей, які пакланяецца Аллаху? Вялікі князь маскоўскі, бацька наш, у дамове абяцаў заклікаць свайго саюзніка не чыніць нам зла. І гаспадара малдаўскага Стафана. Але і той робіць спусташальныя набегі на нашы паўднёвыя землі. Я не хачу воевать, але я буду абараняць зямлю, якую сабралі мае продкі. Ніхто не павінен пасягаць на вялікае княства літоўскае і рускае, дадала Алена і ўздыхнула. І Жемайцкая, великая княгиня. Звыкайся с думкой, что воевать нам придется. Боже мой, якія мы люди! Ну, няхай тыя, хто не прыйшоў яшчэ да Хрыста, яны неразумныя, але ж нас вучыць Сын Божий Ісус, і мы нічому не навучыліся. И не хочем навучиться, христиане. Мы готовы грызці один аднаго толькі за тое, што по-рознаму тлумачым апостольскае вучэнне аб богослужэнні. Ты разумная, Гэля. Але навошта нам з табой, каго Бог злучыў навечна целам і душой, трымацца розных законаў? Их дал не Збавитель наш. Соборы, папы, патрыярхі разышліся ў разуменні апостольскага вучэння, выпрацавалі адрозныя царкоўныя каноны. Ці не ўсё роўна, ад каго сыходзіць Святы Дух? Алена сцялася, быццам муж замахнуўся на яе. Ад вянчання ён ні слова не сказаў аб іх веры. Вера, надзея і любоў у яго зліліся ў адно, ў каханне да сваёй Богам падараванай вялікай княгіні, найпрыгажэйшай жанчын, якія дораць яму найвышэйшую радасць. На ліха ж гэтыя размовы пра справы дзяржаўныя, царкоўныя. У Алены
зазвенеў голас, узняўся да ўрачыста спавядальнай ноты. Вялікі князь, уладар мой! Я цалавала крышу святым храме перад бацькам, маці, мітрапалітам, што ніколі не адступлюся ад грэчаскага закона. І зусім па-жаночаму, іншым голасам, ласкавым, пакорлівым: не прымушай мяне, Алекс. Вялікага князя гэта расчуліла. Ён выцер сурвэткай губы, пацягнуўся да жонкі, узяў яе ручку, прыціснуў да вуснаў, шэптам выдыхнуў: Гэля, любая моя, я не цалаваў крыж, але я кляўся ў грамаце, што ніколі не буду прымушаць цябе да змены веры. І я не парушу сваёй клятвы. Ні да чаго я не прымушу цябе, каханая моя, калі ты гэтага не пажадаеш. Не я твой уладар, ты моя уладарка. Алену бянтэжылі змены блізкіх людзей да яе. Была вялікай князёўнай, і ўсе вакол паводзілі сябе проста і натуральна. Стала вялікай княгіняй, і тыя ж людзі ў адзін дзень змяніліся. Але ці ў лепшы бок? Ці захавалася ў іх ранейшай шчырасці? Во што турбавала Алену Івановну. Княгиня Ефросинья Раполовская у дарозе паводзіла сябе апякункай, гаспадыняй, лезла ў побыт і ў душу князёўнай, наладжвала амаль жа допыт, настаўляла, вучыла, нярэдка неразумна, часам непрыстойна жартавала, чаго Алена чырванела, а тут раптам як не зламаецца ад паклону. Рабіць ёй няма чаго. Вучыць вялікую княгіню не адважваецца, ды і нечаста яе можна захапіць адну. Доўгія зімовыя вечары праводзіць з мужам. Разам з Аленай можна пабыць, калі яна аглядае Вільню, але тады вакол яе завіхаецца іншая патронка Зося Заслаўская-Радзівілава, саперніца Раполовскай. Да і ўвогуле літоўскія пані нахабна адцісняюць рускіх. Не любіла княгіня Ефросіння гэтых паходаў. Маладая каза Алена так набівала ёй адвучаныя ад хады ногі, што ў яе, як у халопкі, з'явіліся мазалі. Падабалася хіба адно, калі Алена заходзіла ў царкву. Як круціліся ў такі выпадку каталічкі. Адны ішлі за вялікай княгіняй, другія тупалі на марозе, на ветры, пад мяцеліцай, а стаяць ім прыходзілася некаторы час. Алена не толькі малілася, яна гутарала з праваслаўнымі святарамі, выпытывала іх клопаты, патрэбы і абяцала памагаць, і памагала са свайго пасагу, з таго золата, серабра, жэмчугу, што прыслаў ей бацька. Грэчаскі клір маліўся за дабрадзейку сваю. Александр даведаўся аб шчодрых тратах жонкі і загадаў Івану Сапегу і казначею выдаваць ёй грошы з дзяржаўнай казны. Гэта стала прычынай наракання на вялікага князя з боку каталіцкай часткі паноў рады. Не думаючы і не жадаючы
Дабрынёй сваёй і вернасцю грэчаскаму закону Алена стварыла першыя дзяржаўныя цяжкасці мужу свайму. Але адносіны Рапалоўскай ці баярыні Мар'і Русалкі, хоць у той разумнейшай гэта выяўлялася не так відавочна, бянтэжылі менш, чым змена ў Ксюціных адносінах. У маскоўскіх палатах гарэзлівае дзяўчо згіналася перад князёўнай толькі ў прысутнасці бацькі яе, якога баялася. А ў дзіцячых палатах і з Аленай, сёстрамі яе гуляла як роўная, а з княжычым Васілём нават адважвалася пацалавацца. Вельмі ж любіла цалавацца. Пра гэты свой пацалунак нікому не сказала, але Алена здагадалася па тым, як яны глядзелі адно на аднаго, і пагразіла малодшаму брату, што скажа маці. А тут у Вільні адразу пасля таго, як князёўна стала вялікай княгіняй, Ксенію як замянілі. Клала паклоны з любой нагоды. Ажна непрыемна. Алену гэта сапраўды такі збянтэжыла так, што яна нават не адразу наважылася пагаварыць з пакаёўкай. «Што з табой, Ксюта? А што?» – спалохалася дзяўчына. «Што ты разбіваеш лоб аб ногі мае? Так ты ж вялікая княгіня. Боже мой, мы с тобой выросли. Мать твоя и ты самые близкие мне люди тут. Ой, дякую тебе, уладарка моя, я дурная пачала бояться тебе. Ну, чему? Каб ты не отослала меня назад, я не хочу в Москву. Мяне выдадут там за холопа, які будзе вучыць жонку бізуном, а я ж умею чытаць. О, яшчэ як яна умела чытаць, лепш за многіх княжацкіх дзяцей. Алена абняла дзяўчыну. «Ксютка, я ніколі не адашлю цябе, клянуся». Хітроння прыкінулася малой дзяўчынкай. «А калі я замуж захачу?» Вялікая княгіня шчыра пасмяялася, даўно ўжо так не смяялася. Муж яе добры, ласкавы, але немнагословны, не умеў жартаваць. І канцлер Сапега, і першая пані Радзівілава ніхто не умеў так смешыць, як Ксюта. Аднаму чалавеку Алена была безмерна ўдзячная, няньцы сваёй Марфе, Ксюцінай маці. Яна ні ў чым не змянілася, ні ў адносінах да яе, ні ў сваіх клопатах. Вялікая княгіня была для яе той жа дзяўчынкай, якую яна карміла малаком сваім, укладывала спаць, гушкала, мыла, адзявала. Яна і тут слала пасцель. Смешна, але кранальна, сачыла, каб Алена добра паела, не ўзірала, што снедала яна з мужам сваім, абедала з ім, з іншымі панамі. О, гэта матчына адданасць! Толькі душу, аброслую мохам, яна не кранае. Княгіня Рапалоўская расплакалася перад Аленай, незвычайна здзівіўшы і збянтэжыўшы яе. Ефрасіння скардзілася на мужа. Загуляў князь. У нямецкай палавіне Вільні, якую вялікая княгіня яшчэ не агледзела, яўрэі, што ехалі з Нямецчыны, начынялі шынкоў. Бедныя літоўцы не вельмі туды наведаваліся, а рускія адкрылі гэтую спакусу ў першыя ж дні і запоўнілі шынкі, даючы яўрэям рабіць багаты гешэфт. Прапівалі дарожныя грошы, каштоўнасці, хто якія меў зброю, нават зброю, да коней справа даходзіць. На чым паедуць дадому? Але не гэта ашаламіла Алену. Немцы і яўрэі купляюць у літоўскіх воеводаў рабынь і адчыняюць саромныя дамы, гандлююць жывым таварам. Яна ведала пра гандаль палоннымі, чула пра турэцкія гарэмы, але такога ў Маскве і блізка не было. Алену
заколотила от думки, что продаются разанские, тверские, московские девчатки, дети у хрысціянскай дзяржаве. Яна у той жа дзень выказала сваё абурэнне мужу. Вельмі хвалявалася, ажно твар пакрыўся чырвонымі плямамі, голас здрыжэў і зрываўся. Казала бадай афіцыйна, як пасол: «Вялікі князь, гэта ж ганьба, каб у нашай сталіцы існавалі такія». Алена не ведала прыстойнай назвы гэтым непрыстойным установам, ды і ўвогуле ёй па-дзявочаму цнатлівай было сорамна гаварыць на гэтую тэму нават з мужам сваім. Яна і перад княгіняй Ефрасіняй чырванела. Боже мой, да чаго дайшло у хрысціянскай дзяржаве? Прадаюць хрысціянак і абняславліваюць іх. Хто? Іншаверцы, іудеі. Грэх жа гэта вялікі. Алекс, грех. Александра кранала, что Алена так гневно выказывается про парадок у его державе, у их державе. Але у его хапала розуму не перечыць, баяўся разладу. І ён замілавана, як бацька з дзіцяці, цешыўся, што жонка яго вось такая, непаслухмяная рабыня, памочніца і сапраўды великая княгиня, мой владар, и гэтых, что разбэшчваюць наш народ, паганяць святую веру, трэба выгнаць прэч. Вялікі князь стойна ўздыхнуў. Ён разумеў жончына абурэнне, ён ганарыўся ёй, але як ёй растлумачыць, што не ўсё так проста. За немецкими и еврейскими купцами стоит могутная сила. Ганзейский союз, пошлины от гандлю ганзейских купцов, от гандлю з ими дают значный доход у казну. А инакш, за что трымаць армию? За якія грошы вербовать наймітаў тых же немцаў? Упершыню паспрабаваў посвятить великую княгиню у финансовое становище, у доходы и расходы. Подумаў, что больш грунтоўна гэта зробіць Іван Сапега, даручыць яму. Але не здалося, што муж адводзіць размову ў бок ад галоўнага, і яна яшчэ больш расхвалявалася і была непахісная, бадай не прасіла ўжо, а патрабавала зачыніць саромныя дамы і выгнаць іх уладальнікаў. Александр не прызнаўся жонцы, што перад размовай з ёй ён вытрымаў нелёгкі націск паноў рады. Яны патрабавалі найхутчэй адаслаць назад у Маскву суправаджэнне вялікай княгіні. 2000 рускіх, па сутнасці, захапілі Вільню. Ад бездзейнасці п'юць, гуляюць, крадуць, нават рабуюць. Але вялікі князь баяўся, што такое рашэнне, неўзгодненае з цесцем, моцна расхвалюе Алену. Узнікне спрэчка, якой у мядовы месяц так не хацелася яму. Але жончын расказ пра нямецкую палавіну аб прытонах ён пачуў упершыню. Што робіцца ў сталіцы, яму не дакладвалі. Аленіна абурэнне і яе патрабаванне выгнаць гандляроў з храма пераканалі князя, што рада мае рацыю. З маскоўскімі гасцямі трэба развітацца як можна хутчэй. Але Алене ён пра гэта не сказаў. Даручыў канцлеру падрыхтаваць вялікую княгіню. У шлюбнай дамове было цвёрда сказана пра веру, але нічога пра адзенне. Якая маладая жанчына не модніца? Багатыя маскоўскія княжацкія ўборы. Але Алена адчувала сябе яркім паўлінам сярод літоўскіх паняў. Бальныя плацці якіх і накідкі былі скроены, пашыты па італьянскіх узорах, па законах рэнесансу. Проста, але валяўніча, а галоўнае, так што не толькі не скрывалі прыгажосці жаночага цела, як рускія ўборы, а наадварот выяўлялі гэтую прыгажосць. Але не здалося, што такое ўбранне бліжэй да таго,
якое было на Богородицы. Яна наіўна верыла, што нехта намаляваў яе ці апісаў пры жыцці святой Марыі. Яна сказала пра тое, што ўбранне падабаецца ёй першай пані Зосі Радзівілавай. Тая, спрактыкаваная, навучаная пры двары польскага караля, адразу сцяміла, што да чаго, сказала вялікаму князю, канцлеру, і адразу ж з'явілася ў замку зграя краўчых. На наступным бале вялікая княгіня з'явілася ў плацці, якое захапіла блізкіх да захвату літоўцаў, ашаламіла рускіх. Яна не падумала, што бацьку яе новае ўбранне не падабаецца. Ездили на паляванне. Прадстаўленне ў бары захапіла Алену, хоць і шкада было аленяў, якіх забілі. Але ёй было холадна ў ногі, а Зося Радзівілава і некаторыя іншыя пані надзелі жаночае паляўнічае ўбранне, але пашытае па егерскай модзе. Штаны, высокія боты, кароткі кажушок, расшыты золатам, прыгожа, зручна і цёпла. І праз тыдзень вялікая княгіня з'явілася ў лесе у такім жа адзенні і ехала не ў вазку, а ў седле па-мужчынску. Верхавой ездзе яе навучылі ў маскоўскіх канюшнях. Так яна пажадала, і бацька яе, вялікі князь Іван, дазволіў такую навуку. Так ездзілі жонкі і дочкі ханаў, так ездзіла княгіня Вольга. Мітрапаліт не знайшоў у апостальскіх апокрыфах забароны садіцца жанчыне на коня і асла. Разумная і разважлівая і мужная Марфа, Алена ніколі не бачыла, каб нянька плакала, са слязьмі паскардзілася вялікай княгіні на дачку. Бессаромніца моя ўжо знюхалася тут з панічом, ахоўнікам, пагражае выйсці за яго замуж. Дык чаму ты плачаш, нянька? Радуйся. Ён жа паніч, як наш барын, і іх не веры. Алена адчула, што нянька яе пэўным чынам дакарала, але не пакрыўдзілася. Мой муж таксама католік. Ну, што ты параўнала, Аленачка? Ты вялікая княгіня, і ты цалавала крыж, што за веру сваю пойдзеш на касцёр. А яна, басурманка гэтая. Пытаюся, а калі ён патрабуе, каб ты перахрысцілася ў яго веру? Дык што ты думаеш, Ксютка, малютка адказала? І перахрышчуся, кажа. Не ў татарскую ж гэта веру, у хрысціянскую. Ісусу Христу молімся, і мы, і яны. З'явілася Ксюта, і Алена упершыню выявіла перад ёй вялікасць і незадаволенасць. Дзяўчына збялела. Ксенія, кажуць, ты ўжо ў Вільні паспела закахацца? Маці моя сказала. Не толькі маці. Людзі гавораць. Ксенія сарамліва апусціла вочы і маўчала. Кахаеш? Кахаю. І ён табе зрабіў прапанову? Ксенія упала на колени, стукнулася лбом об диван. О, великая княгиня, не сгуби! Отпусти, век буду молиться за тебе. Отпусти! Алена сколонулась. Отпусти! Николи не подумала, что Ксения
яе рабыня і што пакахаць, і тым больш выйсці замуж яна можа толькі з дазволу сваёй гаспадыні. А ўлада над чалавечай душой – гэта ж грэх. Калі іудеі купілі дзяўчат тых і вымусілі іх прадаваць сваё цела, як гэта абурыла яе. А сама з хрысціянкі зрабіла рабыню. Не жадае яна такой улады над людзьмі, над душамі іх. Не будзе яна так уладарыць. Устань, устань, Ксюта, не валяйся каля маіх ног, нядобра гэта. Ксенія хутка падхапілася, узбадзёраная, удзячна, улюбёна глядзела на сваю уладарку. Пакажы мне свайго выбранніка. Я павінна ведаць яго. Ксения зноў опустилась на колени. «Не выдавай меня, великая княгиня! Я сказала ему, что я боярского роду!» «О, грех манить, Ксения! Знаю, что грех недобро, грешная я каюся, але ж, коли так хочется, замуж!» Развеселила гэта Алену, а мне не хотелось. «Ой, великая княгиня, хотелася! Як ты хвалявалася, калі ехалі, бачила і я, і як вянчалася, і як просвятлялася пасля!» Алена почервонела. «Покажи мне его, своего рыцара». Ксения прибегла под вечер, задыханная, расчервонелая. «Ён там, унізе, але сюды яму не дазволена». «Як імя?» «Михаил Струга». Без усялякіх церемоний Алена спустилася ўніз. Этикет перамагла жаночая цікаўнасць. Каля лесвіцы стаяў воін у параднай форме ахоўніка з павязкай малодшага камандзіра разводзячага каравула. Выцягнуўся ва фронт перад вялікай княгіняй. Яна спынілася перад ім, угледзелася. Прыгожы хлопчык, што дзяўчына з поўнымі ружовымі шчокамі, бялявы, курносы, ну, тыповы славянін. Спадабаўся Алене, але ўбачыла, што хлапчына можа самлець ад яе праніклівага разглядання. Правяла далонню по яго гарачай шчацэ. «Не пакрыўдзіш маю баярыню?» Я... Ксения засмяялася. «Великая княгиня, ён не пакрыўдзіць, ён добры». «Ён добры», згадзілася Алена, задаволеная сабой і ўзрадаваная за шчасце сваёй малочнай сястры. Яна яшчэ ў Маскве ў 16 гадоў паклялася перад іконай Багародзіцы, перад іконай, якую маці яе прывезла з Рыма і якую яна прывезла ў Вільню, што ўсё сваё жыццё прысвяціць служэнню дабру па евангельскіх запаветах. Алена не ўяўляла, як гэта цяжка выконваць. Александр не стаў гаварыць з жонкай аб выдварэнні рускіх з Вільні. Баяўся, што зробіць ёй балюча. Слёз яе баяўся. Яму па-юнацку закаханаму слёзы яе амрочылі б шчасце. Даручыў размову канцлеру вялікай княгіні, спадзеючыся на яго здольнасці. Іван Сапега быў добры дыпламат, але, уведаўшы Алену,
яе практычнасць, якая здзіўляла і захапляла яго, у такім узросце такая мудрасць, ён не стаў заходзіць здалёк, падсцілаць падушкі, каб было княгіні мякчэй. Вялікая княгіня, размова непрыемная, але я буду шчыры перад табой, як перад Багародзіцай. Паны рады заклапочаны доўгім гасцяваннем суправаджэння твайго. Мы разумеем вялікага князя маскоўскага, але ты зараз уладарка вялікага княства літоўскага і рускага. Алена не першы раз рабіла гэтае дапаўненне. Муж у размове з ёй або абыходзіў назву сваёй дзяржавы, або казаў поўны тытул. Біскупа Табара такая папраўка моцна абурыла. Ён зрабіў з яе далёкія высновы, маўляў, Іван III хоча праз дачку зрабіць вялікае княства літоўскае княствам рускім, каб хутчэй далучыць яго да Масковіі. У сваёй непрыязі да Алены служка Божы даходзіў да абсурду. Праваслаўны Сапега прыняў дапаўненне шчыра, з разуменнем, яшчэ раз ацаніўшы дзяржаўны розум маладой княгіні. Вялікая княгіня павінна зразумець, што 2000 гасцей на месяц гэта ажно занадта. Дзяржава наша вялікая і магутная, але казна наша не такая багатая. Калі вялікая княгіня цікавіцца, я прынесу табель нашых доходаў і расходаў. У Вільні ўжо не хапае фуражу для коней. Мы мусілі частку воінаў размяшчаць у навакольных вёсках, нават у троках, але паступаюць скаргі, што рускія крадуць у тутэйшых. Крадуць, згадзілася Алена, здзівіўшы канцлера і тут жа ашаламіўшы, бо іх дрэнна кормяць. Паны крадуць у іх, адрываюць ад таго, што ім адпускаюць. Хітры Сапега засмяяўся і пахваліў праніклівасць жанчыны. О, вялікая княгіня добра ведае чалавечыя слабасці. Людзі не помняць евангельскі запавет «Не украдзі». Людзі помняць, але не выконваюць. Грэх гэты можна дараваць, калі чалавек галодны. Аднак госці нашы не галадаюць, калі нават у іх і крадуць. Яны п'янствуюць і, прабач, вялікая княгіня, займаюцца распустай, асабліва начальнікі, баяры. Пра галоўнага военачальніка не сказаў, але Алена не забылася на скаргу княгіні Рапалоўскай. Не любіла яна, няхай даруе Бог, сваю былую апякунку, але думка, што князь ад жонкі ходзіць у грэшныя дамы, напоўніла яе спагадай да Ефрасіні, жаласцю да яе і злосцю супраць камандзіра бацькавай дружыны. Я не хачу турбаваць вялікага князя, хапае ў яго клопатаў. Я хачу пачуць думку сваёй уладаркі. Алена задумалася. Нелёгкую задачу ёй падкінуў хітры Сапега. Яна добра ўяўляла, што такое негасціннае выдварэнне рускіх не спадабаецца гасадару усія Русі. А гэта можа ускладніць адносіны паміж цесцем і зяцем у самым пачатку яе замуства. А яна так марыла і марыць, каб паміж імі усталяваўся вечны мір і сапраўднае сваяцтва. Але яна добра разумела клопаты урада вялікага княства. Сапраўды, вельмі непроста пракарміць плойму ў 2000 людзей і коней. Будуць красці, грашыць з блудніцамі. Іх грэх пэўным чынам
упадзе на яе. Вялікая княгіня глыбока задумалася, ажно зморшчыўся яе лобік, пекныя векі закрылі вочы. Іван Сапега не перашкаджаў ёй думаць. Такая задумлівасць сведчыла, што ён амаль што пераканаў яе. Мой канцлер, перадай панам рады, што я даю сваю згоду на урачыстыя провады рускіх князёў, баяр і воінаў, якія прывезлі мяне ў Вільню да ўладара майго вялікага князя літоўскага, рускага, жамайцкага. Я дам табе спіс служкаў, якіх я пакіну пры сабе. А ў той час кашталян Жабызінскі размаўляў на гэтую тэму з Рапалоўскім. Князь ударыў хамут. Без загаду ўладара свайго государа усей Русі ён нікуды не зрушыцца. Няхай дадуць яму час паслаць да Івана Васильевича ганцоў. Прысутны пры размове Константин Астрожскі тут жа па-сяброўску параіў Рапалоўскаму: надыходзіць вясна, князь. Разольюцца рэкі, а я ведаю, як цяжка ў такі час весці нават невялікі атрад. Колькі сілы забяруць пераправы. Моя парада табе не цягнуць з выступленнем. Але ніякія самыя шчырыя парады не маглі пераканаць разгневанага князя. Яму падабалася віленская вольнасць, хацелася як можна даўжэй застацца тут, да і страх перад гневам Іванавым меў. Государу яўна не спадабаецца такое самавольства. Кінуўся да вялікай княгіні. Алена не адразу прыняла яго. Гэта завяло Рапалоўская і супраць яе. Пераспала чортава баба у великакняжскім ложку і прадалася літоўцаў з усімі трыбухамі. Перад Аленай Рапалоўскі стараўся стаіць свой гнеў, але ён усё роўна прарываўся. Алена як не заўважала раздражнёнасці князевай. Яна не словамі, а выглядам сваім выяўляла непрытворную шчырую заклапочанасць і дзяржаўны роздум. Так блізкія людзі не робяць, як твой уладар. Алена не вытрымала, абарвала яго. Не кпі, князь! Не Александрова гэта задума. Рады. Бач, абараняе свайго крываногага. І я разумею іх. Зразумей і ты, князь. Уяві, прыехалі да цябе госці, жывуць дзень-два і заяўляюць гаспадару: будзем жыць, колькі захочам. Даспадобы былі б табе такія госці. Я разумею твою сарамлівасць і твою пачцівасць перад государам тваім. Але ў такім разе здымі з мяне адказнасць. Напішы бацьку свайму. Я напішу. Рапалоўскі скарыўся, але злосць не лепш дарацца. Замест таго, каб належным чынам падрыхтавацца да нелёгкага паходу, князь рабіў дэманстрацыю. Не запатрабаваў у літоўцаў належнай колькасці правіянту, фуражу, амуніцыі, павозак з коламі, каб у свой час замяніць імі сані. А панам гэта толькі трэба было: баба з воза, каню лягчэй. І каб як можна менш затрат. Александр і Алена, натуральна, не ўнікалі ў чыста вайсковыя дробязі. У вялікай княгіні былі свае клопаты. Яна пісала пісьмы бацьку, маці, сёстрам, братам. Яна складала спіс людзей, якіх жадала пакінуць пры сабе. Атрымаўся вялікі, чалавек 70. Скараціла на 2/3, аддала канцлеру.
Сапега вярнуў з пажаданнем яшчэ скараціць. За кошт каго? Спаведніка Фамы? Канцлер не сказаў, што гэта патрабаванне біскупа Табара. Галава Віленскай епархіі не без падстаў лічыў, што праваслаўны святар, што калода на шляху да душы вялікай княгіні. Біскуп не сумняваўся, што зробіць Алену каталічкай. Алена не уступіла Фаму. Мой спаведнік будзе са мной. А патрабаванне адаслаць Марфу і Ксенію вызвала такую буру, якой нават загартаваны ва ўсіх слоўных баях Сапега спалохаўся. Алена здагадалася, што гэта задума канцлера, бо неяк ён мякка выказаў неўхвалу сваю адносінам вялікай княгіні са служанкамі-халопкамі. Не ўсё яна расказвала мужу, не дакучала дробязямі, лепш траціць час, прыбыванне адно з адным на каханні, на пяшчоты, але пра сутычку за Марфу і Ксеніі расказала. Безумоўна, Александр выканаў жончыну волю і даў Сапегу праборку. Пасварылася Алена з Рапалоўскім. Той хацеў выступіць, не дачакаўшыся развітальнага балю. Вялікая княгіня рашуча забараніла. У злосці Рапалоўскі кінуў: «А ты мне не ўладарка, Алена Івановна!» Нават так? Ну, што ж табе мушу сказаць? Гуляеш з агнём, князь? Вырвалася пагроза, пасля яна шкадавала, бо нідзе ні ў адным пісьме бацьку не наракнула на князя Сімеона, наадварот, хваліла яго. Рапалоўскі скарыўся, але на бале сядзеў хмарай, многа піў. У дзень выступлення Рапалоўскі пастроіў перад замкам частку свайго атрада, чалавек 300 коннікаў. Епіскап Макарый асвяціў і блаславіў праваслаўных воінаў на паход. Вялікі князь Александр і княгіня падзякавалі ім. Алена пацалавалася з княгіняй Ефрасіняй, з баярыняй Мар'яй, пацалавала і Рапалоўскага. Князь заплакаў. Часта пасля Алена ўспамінала яго слёзы. У яе балела сэрца. Неўзабаве пачалі паступаць скаргі ад паноў, што дружына Рапалоўскага рабуе літоўскае насельніцтва. Александр моцна ўзлаваўся. Алена здзівілася і засмуцілася, каб воіны яе бацькі ператварыліся ў разбойнікаў. Яе заспакоіў не муж, Канстантін Астрожскі. Ён адзін уяўляў становішча маскоўскага атрада. Сказаў на бале з развагай военачальніка, калі Алена выказала сваё бедаванне: «А што ім рабіць, вялікая княгіня? Людзям трэба есці, і коней трэба карміць, вясна, бяскорміцца. А тут яшчэ заўчасная цеплыня, паламаўся лёд. Любая пераправа зойме не адзін дзень, тыдзень». І гэта была праўда. Воіны Рапалоўскага, яго абоз з княгінямі, баяранямі, з цывільнымі служкамі апынуліся ў вельмі цяжкім становішчы. З Масквы да Вільні ехалі 3 тыдні і страцілі аднаго чалавека. Праваліўся коннік на малой рэчцы, у Гніліцы ці ў Віры. Назад ішлі 2 месяцы
і не далічыліся 300 чалавек, амаль палавіны коней. Мяжу пад Вязьмай перайшло не войска, натоўп жабракоў, разутых, раздетых, амаль без зброі і збруі, усё праелі. У бародах і валасах поўзалі вошы. У сваім княстве ў Можайску з дапамогай мясцовых баяр і манастыра прывялі сябе да нейкага боскага выгляду. Князь халадзеў ад думкі, што Івану Васильевичу прыйдзе ў галаву зрабіць агляд дружыны. На шчасце, не зрабіў. І Рапалоўскі зменшыў страты, калі дакладваў. Сказаць, што на Алену не адважыўся. Яна, маўляў, неразумнае дзіця, ні ў чым не вінаватае, але на Александра валіў усе беды. Не сваі, а Леніны. Ведаў, чым узяць государа. Дачка пісала бацьку, маці, што ёй хораша ў Вільні. Вялікі князь кахае яе, ніхто не прымушае да рымскага закона, ходзіць яна ў царкву прачыстай Багародзіцы, якая побач з замкам. Рапалоўскі дакладваў зусім іншае. Будаваць дварцовую царкву, як патрабаваў государ бацька, Александр і не думае. Абкружыў жонку католікамі, усе католікі, біскуп, канцлер, першая пані, нават спавядальніка Фаму хацелі адаслаць назад. Прымусілі Алену скінуць княжацкае ўбранне, надзець паганае рымскае сарамоцце, у якім аголены грудзі. Там пані выстаўляюць свае цыцкі. Іван Васильевич перахрысціўся ад граху. Нават штаны надзець прымусілі. Вялікую княгіню? Пабелеў государ, уявіўшы дачку сваю ў штанах. Да чаго давялі нешчасную? Іван Васильевич не поверыў пісьмам дачкі, але цалкам поверыў расказу пакрыўджанага князя. Не распытаў больш нікога, ні князя Зіновьевича, ні баярына Русалку, ні прыслугу. Запалаў гневам на Александра. Так ён выконвае дамову. На дарогу дружыне яго хлеба не даў. Паспрабавала вялікая княгіня Соф'я, якая поверыла пісьмам дачкі, сваёй развагай, веданнем італьянскіх звычаяў, якія пераймаюць літоўцы, улагодзіць мужа. Дасталося і ёй. Калі государ быў у гневе, ніхто не меў ні літасці, ні міласці. Загнаў жа брата свайго ў манастыр. Рапалоўскі пры ўсёй хітрасці яго таксама атрымаў не ўдзячнасць, а посахам па спіне. У гневе Іван лічыў, што і князь вялікі вінаваты, што завёз яго любімую дачку, тую праклятую Вільню, да латынцаў, што перакруцілі апостальскае пісанне на свой паганскі лад. Нехрысці, хоць і носяць крыжы. Але кары Рапалоўскі пазбегнуў. Перад іншымі князямі і баярамі выдаваў сябе за героя і не пераставаў паліваць Александра брудам. Іван Васильевич неадкладна накіраваў у Вільню князя Васіля Равадановскага з жонкай Сінкліцыкіяй, з новымі слугамі для Алены. Напісаў Александру знешне ласкава: «Наш любы зять і брат», але моцна дакараў, што не даў архімандрыту Макарыю вянчаць Алену. Яшчэ раз патрабаваў пабудаваць вялікай княгіні дварцовую царкву, як дамовіліся ў шлюбнай грамаце. Алені напісаў 2 пісьмы. Адно адкрытае, з выказваннем сваіх бацькоўскіх пачуццяў, другое тайнае, у якім рашуча настаўляў: не мець пры сабе літоўскіх чыноўнікаў, служак латынскай веры, не адсылаць сваіх баяр і прыслугі, якіх ён, бацька, шле ёй. Ты ж вялікая княгіня, умей пастаяць за сябе. Няхай муж твой не адступае ад сваіх абяцанняў.
грамата замацавана яго печаткай і крыж цалаваў. І яшчэ бацька прапанаваў ёй, акрамя адкрытай перапіскі, якую яна пакажа мужу, тайнаю. Для гэтага ён шле пад'ячага, які праз сваіх людзей у Полацку і Смаленску будзе перадаваць Аленіны пісьмы яму, гасудару, і нікому іншаму. Пісьмо гэтае моцна расхвалявала Алену, абразіла. Яна нават заплакала, здзівіўшы Марфу. Рэдка бачыла князёўну ў слёзах. Нашто штурхае яе бацька? Гэта ж здрада мужу, здрада яе новай айчыне, у якой яна уладарка. Не, ніколі яна на такое не згодзіцца. Бацька разумны гасудар, а хоча ператварыць яе у шпіёнку за ўласным мужам, якога пакахала, якому аддана целам і душой. Алена з маленства здзіўляла блізкіх нечаканымі пытаннямі. Здаралася, што трое дарослых не маглі адказаць на пытанне дзяўчынкі. Толькі бацьку такіх пытанняў яна не задавала, баялася. Перад бацькам яна і 18 гадоў іграла малую. Тут, у Вільні, вялікая княгіня ашаламляла свайго канцлера і біскупа Табара. Сапега захапляўся ёй. Табар, не здолеўшы адказаць на яе багаслоўскае пытанне, напаўняўся злосцю і нянавісцю да адукаванай схізматычкі. Спрабавала здзіўляць першую пані, але Зосю Заслаўскую Радзівілаву цікавілі толькі кахальныя прыгоды і страшылі лясныя казкі. Мужу Алена такіх закавырыстых пытанняў не задавала, за павагі, каб, барані Божа, не ўнізіць яго, не выклікаць незадавальненні. Мядовы месяц іх цягнуўся не адзін месяц. У канцлера свайго Алена спытала раптам: «Князь, хто такія літоўцы?» Пытанне, што рэпа прасцей не прыдумаеш, але мудры Сапега разгубіўся. Як то? Дзіўна, і я літовец, і ты, вялікая княгіня, літоўка. А на якой мове мы гаворым? Я па-руску, князь па-руску, а хто па-літоўску? Жамайты і аўкштайты. Яны гавораць на розных мовах. Я чула на рынку. Великая княгиня ездить на рынок? Жахнуўся канцлер. Князь, няхай будзе гэта нашай з вами тайнай. Прашу не казаць вялікаму князю, а то мяне могуць яшчэ высекчы за такое свавольства. Алена умела жартаваць. Але Сапегу было не да жартаў. Великая княгиня хочет доказать, что великое княство литовское и русское князь, что великое княство – это русское княство. Алена зразумела, куды гне канцлер, и умело отступила. Не, я не маю намер доказывать, навошта. Я великая княгиня того княства, якое ёсць і будзе, майго княства. Але я хочу ведаць мой народ. Хто ён? У якой глебе яго карані? Ну, што скажаш на гэта? Сапега і злаваўся, і захапляўся.
Пахваліў жаданні юнай княгіні ўсё ведаць, але размову гэту перадаў сябру свайму Войцеху Табару. Біскуп пры упэўненасці ў сапегавай адданасці не сказаў, што Александр грэе на сваіх грудях змяю, якая глядзіць на трэці Рым, на Маскву, але падумаў так. Сапегу сказаў: «Я спадзяюся, што князь паможа мне зрабіць з авечкі, якая заблудзілася ў рускіх лясах, прасветленую служку рымской веры». Сапега посмехнулся. «Ваше просвященство забывае, что я трымаюся грэческага закона. Такі грэк варты многіх рымлян. Ваше просвященство перабольшвае мою ролю». У той час не было яшчэ звароту на «вы», але зварот да высокіх служкаў рымскай царквы вымушаў множнага ліку, бо так называлі сябе папы і кардыналы. Мы папа рымскі, мы кардынал кракаўскі. Адзін з першых дэкрэтаў вялікай французскай рэвалюцыі быў аб адмене «вы» у звароце да аднаго чалавека, што мела на ўвазе зрабіць усіх людзей роўнымі. Доказывать Алене перавагу хрысціянства над паганствам было б неразумна. Але працягвалася хрышчэнне жэмайтаў і аўгштайтаў у каталіцкую веру. І Сапега расказваў, наколькі высока ўзняліся сяляне, жэмайты і аўгштайты, якія прынялі хрышчэнне над сваімі сабраццямі-язычнікамі. У адной вёсцы спалілі жанчыну, абвінаваціўшы у нявернасці мужу. Сапега не падумаў, што такі дробны эпізод, тысячы гінуць у войнах, у чуме, воспе, так усхвалюе вялікую княгіню. Хто даказаў? Муж? Хто судзіў? Алена абураная хадзіла па пакоі не паходкай разгневанай жанчыны, паходкай уладаркі. Божа мой, у гэтай дзяржавы няма законаў. Быццам у дзяржаве яе бацькі былі. Ох, якія законы! Людзей палілі і там, па прысудзе князёў, але ж па прысудзе і вельмі рэдка. У дыялогу з Табарам Алена дакарала каталіцкую царкву за інквізіцыю, якая паліць людзей, ерэтыкаў. Але хто ерэтык і хто суддзі? Візантыйская царква ніколі не мела такой злавеснай установы. Біскупа гэтай разважанні вялікай княгіні моцна ўзлавалі. Алена, у сваю чаргу, падумала, што служка рымскі крыважэрны чалавек і перахрысцілася пры ім. Даруй, Божа, грэх мой. Табар доўга ламаў галаву, за які грэх яна папрасіла даравання. Пра размову, што няма законаў, Сапега данёс вялікаму князю. Упершыню доўга, шчыра, зацікаўлена муж і жонка гаварылі пра дзяржаўныя законы, пра статут вялікага княства. І Александр не толькі мацней пакахаў жонку. Ён прасякнуўся да яе асаблівай павагай, як да лепшага дарадцы свайго. Алена папрасіла звазіць яе ў Жэмайцію. Падарожжа было не з ліку прыемных. Убачыла галечу, якой не бачыла ў княстве маскоўскім. Увогуле, з наступленнем вясны і лета яны многа ездзілі. Аглядаць свае ўладанні любіў Александр. Нястомнай падарожніцай была Алена. У Трокі наведаваліся неаднойчы, блізка. З'ездзілі ў Гедымінаву сталіцу Новагарадок, у Гародню, марылі пра Кіеў і Кракаў. Часам Алена ездзіла адна з невялікай аховай. Вялікі князь падарыў жонцы маёнткі, ключы. Гаспадарлівая яна хацела асабіста пабачыць сваю уласнасць, сваё багацце і усталяваць там парадак, які даспадобы ёй. А галоўнае, каб падданыя ўбачылі, ведалі сваю гаспадыню,
Яе уменне ўсё помніць, лічыць, каб войты ключнікі не ўздумалі красці ў яе, бо найменш баяцца граху, калі трэба ўзяць тое чужое, што дрэнна ляжыць. Гэта Алена ведала яшчэ з маскоўскага вопыту. Кралі нават у грознага вялікага князя, государа усія Русі, і баяры, і пад'ячы, і пісары, стольнікі, канюшы. У яе не павінны красці. Так вырашыла. А для гэтага памагала бедным. Много скарбаў раздавала на рамонт праваслаўных цэркваў, манастырам, і монахі, святары маліліся за яе. Войцах Табар шапеў: мацуе вялікая княгіня грэчаскую веру. А на каталіцкія манастыры Александр ахвяраваў скупа, на войска не хапала. Па вясне Алена ўпадабала на ўсход ад замкавай гары мясціну, якая называлася Поплаў. Высокі бераг Вілейкі, маляўнічыя дубровы, бярозавыя гаі. Яна ехала туды на павозцы, а там гуляла пехатою, часцей сіняй, але здаралася, што і з мужам. Удалечыні ад людскіх вачэй, у лесе, яны паводзілі сябе, што дзеці. Вялікая княгіня магла разуцца і прабегчы па траве, радуючы Александра, а потым падбегчы, павіснуць у яго на шыі і пацалаваць: «Алекс, я кахаю цябе». О, якое гэта было шчасце, такі пацалунак пад бярозамі і такое прызнанне. Немногія каралі перажылі такія радасныя хвіліны. Прайшлі дубовы гай, спыніліся на краю шырокай паляны, з трох бакоў лес, з чацвёртага вілейка. Далей вілі, паміж імі луг у майскай кветені, пасярод паляны невялікі маёнтак, Макруцы, назвалі яго віленцы. «Якая прыгажосць, Алекс!» – сказала Алена. «Я б хацела тут жыць». Праз колькі дзён Александр падарыў жонцы Макруцы, купіўшы маёнтак у мясцовага шляхціца за выгодную для таго цану. Паехалі ў сваю вотчыну. Зноў гулялі, як дзеці, але і ў забавах Алена не губляла практычнасці. Задумы яе заўсёды здзіўлялі і Александра, і Сапегу, шырокія, па-сапраўднаму каралеўскія. Алена сказала з рашучасцю гаспадыні: «Мой вялікі князь, мы збудуем тут летні палац». На другі ж дзень у Поплаў да падножжа гуры разам з вялікай княгіняй прыехалі італьянскія архітэктары, якія будавалі ў Вільні бернардзінскі манастыр і касцёл. За 2 гады, усяго за 2, вырас цудоўны палац, які захапляў мастакоў вялікага адраджэння. Каб Алена папрасіла зорку з неба, Александр, напэўна, дастаў бы яе. Пра такое незвычайнае для найвышэйшых асоб каханне ведалі паны, каталіцкі клір, стараліся злучыць каханых духоўна адной верай, але разам з тым баяліся такіх дзеянняў у адносінах вялікай княгіні, якія маглі б не падабацца ёй і іхняму уладару. Нават Войцах Табар, намеснік папы на літоўскай зямлі, вымушаны быў таіць сваю ненавісць да адукаванай схізматычкі.
з'явілася страшэнна ўсхваляваная. Ніколі яшчэ Лена не бачыла сваю карміліцу і няньку, заўсёды спакойную, разважлівую, такой спалоханай і разгубленай. Больш пачцівая пасля таго, якія малочная дачка стала вялікай княгіняй, Марфа, забыўшыся на тытул, ад разгубленасці вельмі проста спытала: «Што мне рабіць, Аленачка?» «Прымай свата, нянька, і сваццю будучую, і будь баярыней». «Ой, Алена Ивановна!» Ксюта ж назвала себе боярской дочкой. Ой, гэтая Ксютка-малютка у могилу меня загоніць. Не переживу я, калі яна выйдзе за іхняга. Ах, нянька, нянька, такая доля матак. Маніць я не могу, вялікая княгиня. Грэх гэта. Не трэба маніць. Я раблю вас боярынями. Ой, не полохайте, Марфа, вы заслужили. Нянька и покоёўка жили там, где уся прислуга. На першым паверсе, за кухней. Правда, мели привилею, жили у асобным покоі. Са згоды великага князя, ну хіба мог ён адмовіць горача любимой жонцы, Алена на другі дзень перамясціла Марфу и Ксению на другі паверх. Разместила ў пакоі па-княжацку абстаўленым, недалёк ад сваіх апартаментаў. Так, маўляў, ёй зручней. Растлумачыла Александру, хоць ён, калі даведаўся, што да Ксюты прыедуць сваты, здагадаўся пра сапраўдны жончын намер і ухваліў яго. Адукаваная служка, прыгожая руская дзяўчына выйдзе замуж за шляхціца, католіка, прыме яго веру. Іван Сапега ледзьве не самлеў, калі даведаўся пра такое перамяшчэнне. Але біскуп яго заспакоіў. Табар лічыў, што згода Ксеніі прыняць каталіцкую веру – это, бадай, крок самой Алены ў тым жа кірунку. Без яе, маўляў, згоды служанка не зрабіла б гэтай святой дзеі. Бацька Михайла Сазонт Струга быў воінам караля і вялікага князя Казіміра. Вызначыўся ў колькіх бітвах з маскавітамі, татарамі, рыцарамі. За гэта Казімір даў яму званне шляхціца, кавалак зямлі і права яго дзецям мець камандныя пасады ў войску. Ад ран Сазонт памёр, два сыны, выконваючы бацькаў запавет, служылі ў войску. Гаспадарку вёў бацькаў брат Кузьма, стаўшы пасля хрышчэння Казімірам. З маці жаніха домнай Дамінікай, якая за нейкія 8 гадоў пасярод праваслаўных наўрад ці стала каталічкай, ён і меўся прыехаць у якасці свата. Каму чужому такую высокую місію ехаць у великакняжацкі палац не даручылі. Алена сказала Марфе и Ксении: «Калі прыедуць сваты, трымайцеся баярынямі, багата частуйте, скажите мне, але калі я зайду, не кланяйтеся, не выдавайте, кто я. Я погляжу, послухаю и пойду. Дай Бог згоды вам». Ксюта ускочила вся в огни, без поклону. «Приехали!» Великая княгиня надела простые русские уборы, хатние, и не адразу, можа, праз гадзіну, увайшла ў пакой новых баярынь. Убачила, што Марфа сполатнела, а Ксюта, чырвань, здавалася вось-вось спапяліць яе, а сват ад рускага мёду был у стане, калі мужчины поводят себе, что пьяные зайцы. Вы не думаете, мы ого, першие люди. У нас князь Кишка был в гостях, батька Михайло был герой, якого не ведала ни Литва, ни Польша. Сам великий Казимир объявил его после битвы под... Где, не здолел вспомнить, кинул Олене: «Иди, красуня, выпей с нами». Алена выпила, сказавши одно:
за маладых. Калі выйшла, домна Дамініка спытала ў Ксеніі: «Хто гэта? Твоя сяброўка?» Ксенія, грэшная душа, не стрывала: «Гэта вялікая княгіня!» Маці жаніха самлела. Сват пачаў заікацца і заікаўся пасля цэлы тыдзень, чаго Ксенія кпіла шмат гадоў, весяліла Алену расказам пра ашаломленасць свякрові і дзядзькі. Марфа не хацела ісці на хрышчэнне дачкі. Алена параіла пайсці. На венчанні і ёй хацелася прысутнічаць. Стрымалася. Не пойдзе яна ў рымскую царкву. Пасаг маладой вялікая княгіня дала такі, што Міхайла Струга з дробнага шляхціца адразу ператварыўся ў сапраўднага пана, і вялікі князь даў яму баярскае званне. А як жа? Жанаты на баярыні. Міхайла узначаліў усю ахову замкаў. Каралева Альжбета, ракушанка, не дачакалася, калі сын прыедзе ў Кракаў, прывезе паказаць маці невестку. У польскай сталіцы пра вялікую княгіню літоўскую хадзілі легенды самыя неверагодныя і супярэчлівыя. Адны з тых, хто прыязджалі з Вільні, казалі, прыгажуні якіх мала ў свеце. Другія выказваліся стрымана: жанчына як жанчына, а былі і такія, што бэсцілі пераважна клірыкі, пачвара, фанатычка, паганка, а не хрысціянка. Распалівалі цікаўнасць. І Альжбета паехала ў Вільню сама, невзіраючы на свой узрост, не адна, з сынам Фрэдэрыкам, кардыналам кракаўскім, і 2 дочкамі. Прыскакалі ганцы. Едуць. Александр і Алена паехалі ажно пад руднікі сустрэць вяльможных гасцей. На зялёнай паляне пастроілі воінаў у парадным убранні. Рыцарскія папругі, какарды, зброя слепілі вочы пад яркім чэрвеньскім сонцам. Паслалі ярка-чырвоную дывановую дарожку, чакалі доўга, змарыліся. Нарэшце на ўзгорку немалы канвой узняў пыл, але тут жа канвой адстаў. Зазяла на сонцы золата каралеўскай карэты. Магчыма, каб не ўзнімаць пыл ці адстомы, 6 коней апошнія паўвярсты ішла ціхім крокам. І гэтыя нейкія 10 хвілін здаліся Алене самымі доўгімі. Дагэтуль яна была зусім спакойная, жартавала з мужам, з панамі, нават з лепшым сябрам сваім, біскупам Табарам. А тут раптам расхвалявалася. Александр пачуў яе хваляванне, каб супакоіць, узяў руку жонкі, прасякнутай удзячнасцю ёй. Карэта спынілася каля самай дарожкі. Слуга адчыніў дверцы, але не адразу з яе выйшла каралева маці, зацеклі ногі. Слугі высадзілі яе пад ручкі, грузная, цяжка адетая ў спёку старая жанчына. Алена пашкадавала свякроў, паспачувала ёй. Не дзіва, такая паўната, 7 дзяцей нарадзіла, але тут жа з нейкім новым пачуццём падумала пра сваю маці. Племянніца візантыйскага імператара нарадзіла 8, аднак во дзівосы, у свае 42 гады надзвычай гнуткая, што дзяўчына. Каралева ішла побач з кардыналам, чырвоная мантыя, якога злівалася з колерам дарожкі. Яшчэ адзін пакутнік. Ужо бадай з іроніяй падумала Алена. Сама яна надзела рускі летнік з залатымі гузікамі ад шыі да ступняў ног.
У ім было прасторна, нядушна, шоўкавы, лёгкі, ветерок астуджваў маладое цела, і Алена нават не пацела, як усе іншыя, толькі паружавела ад сонца. Сын даў маці прайсці палову дарожкі, толькі тады, не выпускаючы жончыны рукі, рушыў насустрач. Спыніліся за 3 крокі адны перад аднымі. Першая спынілася Альжбета і глядзела не на Александра, якога не бачыла больш года, на невестку. Глядзела, здалося Алене, з незразумелай здзіўленасцю, адчаго маладой жанчыне зрабілася неякавата, што яе разглядаюць як дзіва заморскае. Але тут успомніла сваю задуму сустрэчы, ступіла ўперад, апусцілася перад свекроўю на калені, узяла яе руку і пацалавала. Альжбета левую руку палажыла ёй на галаву, мабыць, хацела пагладзіць, але дыядэма перашкодзіла. Каралева ціха адняла правую руку і перахрысціла Алену. Яе парадавала, што дачка ваяўнічага рускага князя выявіла такую пачцівасць. Кардынал працягнуў руку, але без намеру, каб Алена пацалавала яе, як некалі пажадаў таго табар. Магчыма, біскуп у данясенні паведаміў яму пра непачцівасць рускай, якая не стала яшчэ вялікай княгіняй, але занядбала служку Божага. Фрэдэрык па-свойску правёў далонню па гарачай Аленінай шчацэ. Пэўна, яму было гэта прыемна, дотык да такой прыгажуні. Алена ацаніла кардыналаву прастату і тактоўнасць, з залоўкамі пацалавалася па-руску, горача абняўшы і адну, і другую, распараных дарогай, сказала ім па-польску, што рада знаёмству з імі, а ўвогуле трохі баялася, што свякроў запросіць яе ў сваю карэту, і яны застануцца з вока на вока. Ведала, што Альжбета не гаворыць па-руску, а яна сваёй польскай мовай яшчэ саромілася. Змучанай старой каралеве было не да размоў з нявесткай і нават з сынам. У той дзень яна нават не з'явілася на абед. У Алены ад сустрэчы узняўся настрой. Нават Александра здзіўляла яе весялосць. А тут яшчэ, як нерэдка і раней, павесяліла Ксюта і спытала: «Яны векавухі?» Каб стрымаць смех, здзівілася: «Пра каго ты?» «Пра каралеўнаў. Перастаркі яны, зморшчаныя, што абабкі. Чаму не замужам?» «Ну, да такіх высокіх асоб баяцца сватацца». «Ой, несчастныя!» «Хто?» «Невесты і жанихі?» «І жанихі, і невесты». У Ксюты ў вачах скакалі чортики. Яна перажывала мядовы месяц. Дні праз 3 каралева Альжбета сама прыйшла ў пакоі да Алены і папрасіла правесці яе да касцёла. «Сёння дзень святога Станіслава, месу служыць сын мой. Ядвіся і Марыся даўно пайшлі, а ў мяне балела галава. Ах, дзіця маё, ты не знаеш, як у старых баліць галава». Алена адразу здагадалася пра план яе. Націск не словамі, дзеяй. Але ахвотна згадзілася правесці свекроў. Да касцёла хады крокаў 200. Ішлі не спяшаючыся. Узрадаваная каралева, верачы ў сваю перамогу, выяўляла незвычайную ласкавасць да нявесткі.
Перед дверами касцёла спыніліся. Алена спынілася. Альжбета не адразу зразумела сэнс супынку. Перахрысцілася на абраз святого Станіслава на франтоне храма. Алена сказала по-польску, по дарозе ў думках прорэпетировала, каб сказаць правільна: «Яснавельможная пані каралева, маці моя, прашу прабачыць, але я пайду у сваю царкву. Сёння дзень раўнаапостальнай Вольгі, вялікай княгіні расійскай, у хрышчэнні Алены. Вялікае богаслужэнне. Далей вас правядзе Ксенія». Ксения проводила их. Ксения прислуживала королеве, и тая любила молодую жанчыну за тое, што яна хрысцілася і венчалася па каталіцкім абрадзе. Усё роўна старая монархиня посинела. Алена разумела, што нажывае незвычайнага ворага, але адступіць ад сваёй веры, ад сваіх прынцыпаў не могла. Праз тыдзень сям'я Ягелончыкаў адбыла з Вільні. Развіталіся з Аленай холадна, свякроў, залоўкі. Толькі разумны кардынал ніводным словам, ніводным рухам не выдаваў сваёй незадаволенасці. Па-ранейшаму быў уважлівы, ласкавы, спытаўся, якія яшчэ кнігі ёй прыслаць, наказаў брату кахаць і песціць вялікую княгіню. «О, Бог подаровал тебе счастье, Александр, бережи его, благословляю вас, дети мои». Маці ледзьве не самлела ад гэтых слоў кардынала. Толькі высокі духоўны сан уратаваў яго ад суровай матчынай праборкі. Усю злосць сваю яна спагнала на Александры. Вялікаму князю добра-таки дасталося, і ён стрываў: маці ёсць маці, ёй нельга пярэчыць, тым больш злаваць на яе, да яшчэ тады, калі яна прыехала ў госці. Але калі картэж экіпажаў ад'ехаў, Александр перахрысціўся. Прысутныя падумалі, што вялікі князь моліцца за шчаслівую дарогу сваіх блізкіх. Алена добра зразумела, гэта ўздых палёгкі. Ёй таксама хацелася перахрысціцца, але яна стрымалася. Грэшна радавацца ад'езду сваякоў. Але з душы яе, што камень зваліўся. Як бы не быў прыветлівы кардынал, але яго націск на яе, менавіта яго, цяжка гнёў яе, вярэдзіў душу, блытаў думкі. Упершыню яна адчула магутную сілу каталіцкай філасофіі, каталіцкай пропаведзі. На вялікі жаль, праваслаўныя так не ўмеюць, думала Алена. Як гэта стаяў перад Рымам хрысцитель Русі святы князь Владимир. Не дабраліся да Кіева. Ці 500 гадоў назад яшчэ не ўмелі гэтак? Не было патрэбы, бо тады грэчаская візантыйская вера так выразна яшчэ не вызначалася. Узяла мужа за руку, закахана і удзячна паціснула і сказала: «Добра ён мяне прасвяціў, швагер». І прыйшлі кнігі. Александр паглядзеў на жонку са здзіўленнем і няпэўнай надзеяй. «А чаму ты не сказала гэтага маці?» Маці не хацела слухаць і пасля паўзы і не можа зразумець. Чаго зразумець? Мяне. Александр засмяяўся. «О, моя княгиня, тебе не просто зразумець. Аднак же ты разумеешь, мой великий князь, ты разумеешь, Бог дал тебе проникливый розум». Матчын гнеў трохі настроіў князя супраць жончынай фанатычнай упартасці. Словы яе разбурылі гэты яго настрой. Каб не людзі вакол,
Ох, як ласкава і прагна пацалаваў бы ён сваю княгіню, у якую раўніва здалося яму нават брат яго, кардынал, прыняўшы запавет бясшлюбнасці, закахаўся. Як глядзеў святар на яе, як не шкадаваў часу на размову з ёй. Пэўна ж, не толькі ад таго, што хацеў схіліць на веру сваю. О, такая жанчына любога зачаруе, самога папу. У карэце Александр абсыпаў шчокі і рукі Алены пацалункамі. Прысутнасць гасцей пакідала яму хіба ночы, а ён хацеў і ўсе дні быць з ёй, ездзіць у поплу, на будаўніцтва летняга палаца, цалаваць яе пад бярозамі. Ах, якія яны смачныя пацалункі пад бярозамі, і якія запамінальныя. Начныя не так запамінаюцца. Баярын Васіль Рамадановскі, які прыехаў у Вільню на змену высланым рускім, меў зусім іншы характар, чым князь Рапалоўскі. Сталы набожны чалавек, у шынок нават для цікавасці не заглянуў, хоць горад вывучыў да драбніц, ведаў усе цэрквы, манастыры, не толькі праваслаўныя, але і каталіцкія. У апошніх цікавілі яго бібліятэкі. Сядзеў у іх з раніцы да вечара і ў замкавую бібліятэку заглядаваў, але кожны раз прасіў у вялікай княгіні дазвол. Яго пачцівасць нават бянтэжыла Алену. Свой чалавек, пасол яе бацькі, але да жыцця яе, да клопатаў яе баіцца датыкнуцца. Князь Сімеон лез куды не прасілі, куды не трэба было. Той мог пасварыцца з літоўскімі панамі, нават пагразіць ім: «Дабярэцца да вас, государ, усія Русі». Рамадановскія мала з кім з літоўцам мелі адносіны, агульнай справы. На абедах і балях трымаліся сціпла, непрыкметна, далей ад цэнтра, вялікага князя, княгіні, іх акружэння, а яно акружэнне заўсёды было шчыльнае. Дзе яшчэ вось так проста пагаворыш з уладаром? І раптам не сапега. Сам Александр ашаламіў Алену. Скажы ты мне, Гэля, хто такі Рамадановскі? Як хто? Баярын, пасланец бацькі майго, каб памагаў мне. І чым ён займаецца? Алена засмеялась. «Алекс, ты задаешь тяжкое пытанне. Я знаю одно. У нашей библиотецы и монастырских я вывучаю священные книги». Священные? Ну, не знаю, может, трагедии Эсхила, Софокла, ці комедии Аристофана, як я. Те, володая секретами риторики, яму гэта не пашкодзіла б, бо чаго-чаго, а красамоўства яму не хапае. Это так, маўчун, з ім не разгаворышся. А навошта ён чэрціць план Вільні? План? Здзівілася Алена. О, ён дапытлівы. А хіба гэта грэх? Любая моя, ты не знаешь таемниц военной гульни. Паны рады подозраюць баярына у самым страшным. У шпионаже? Ты разумница, здогадливая. Да глупство это, Алекс. Боярин и на войны не ходил, але паспрабуй доказать пильным воеводам. Галя, уратавальница моя, попроси боярина тихо покинуть Вильню. Бо калі мае падымуць гвалт и выдвараць его за шпионаж, ох, як гэта
узлуе бацьку нашага Івана Васильевича, а ён ужо і без таго выказвае незадавальненне зяцем сваім, яго вось апошнія пісьмы. Ах, Алекс, я ведаю упартасць государа. Ён хоча, каб усё, што ў дамове выконвалася. Царква, яго хвалюе царква. Я напісала маці. Маці зразумее, пераканае бацьку. Не будзе ён азмрочваць наша шчасце з-за таго, што не будуецца царква. Я напісала, што гэта можа нават грэх, храм для аднаго чалавека. Кардынал Фрэдэрык, брат твой, казаў пра гэта. Да храма павінна быць торная дарога. Адзін чалавек павінен маліцца ў келі. Гэля, вызвалі мяне ад размовы з баярынам. О, мой вялікі князь, я готова узвалить на свои плечи усе твои клопоты. Але что сказать ему, не знаю. Ты придумаешь. Ты разумная. Ах, які розум у кабеты. Так по-польску. Русские кажуть, у бабы волос доўгі, розум кароткі. Розум не павінен быць доўгі. Ён глыбокі, ён круглый, засмяялася Алена. Нездарма Бог зрабіў нашу галаву круглай. Придумаешь. Лёгка сказать. А что придумать, каб не покрыўдзіць добрага чалавека і в той же час даць ему зразумець, што ён не патрэбны больш? Ну, самое лёгкае сказаць, пайшоў прэч, як кажуць рабам, але баярын не раб, і служка не яе, государа ўсія Русі, але ў гэтым і цяжкасць уся, выдварэнне яго, абраза яго, государа, бацькі яе. Дні 3 Алена думала. Разумела, цягнуць нельга. Калі паны пусцілі такую чутку, яны могуць пачаць і дзеянні. У гэтай дзіўнай дзяржаве, якую яна полюбіла, шмат што робіцца і без згоды ўладара. І нерэдка не ўладар вымушае подданых сваіх, а рада вымушае вялікага князя, і ён мусіць лічыцца з панамі і не абражацца. Уяўляла, якую буру зняў бы Іван Васильевич, каб хто адважыўся пярэчыць яму. У віхуры думак і перажыванняў тварыла размову з Рамадановскім і ніяк не знаходзіла ніякіх подступаў. Хіба пагаварыць спачатку з баярыняй? Не, да яе намёкі не дойдуць, ёй прыйдзецца тлумачыць найпрасцейшыя рэчы. Алена не любіла размоў з людзьмі, якім трэба разжоўваць, каб яны нарэшце ўцямілі што да чаго. Яна ўмела думкі людзей лавіць з паўслова. Рамадановскі з'явіўся пакорлівы і бадай спалоханы. Ён быў з ліку людзей, якіх кідала ў дрыжакі, калі іх выклікалі ўладары. Баярын, як вам жывецца тут? Дзякую, вялікая княгіня. Твае клопаты. Баярыня сын Кліцыкей нейк прагаварылася, што ёй абрыдла тут. Баярыня не служыць, а я служу. Боже мой, кому ён служыць? Мне? Што робіць? Ён лічыць за службу састаўленне плана. В такім разе міжволі падумаеш неведама што. Василий Андреевич, навошта вам план Вільні? Рамадановскі насцярожана ўскінуў галаву, як нарыхтаваўся абараняцца. Алена Ивановна, у кожнага чалавека свае дзівацтвы. Я люблю планы. Я састаю план Москвы, Разані, сваёй вотчыны. Кожнае сяло, рэчкі, ручаі, лес, поле усё занёс на пергамент. Такому прызнанню Алена не магла не паверыць. Такое дзівацтва і ў яе ёсць. Надзвычайнае жаданне вывучаць старажытную Грэцыю, мову, філасофію, паэзію, трагедыі, скульптуры. Маці тлумачыла кроў візантыйскіх імператараў.
Александра здзіўляе гэта яе прага да грэчаскіх кніг, аж накалоціць яе кожная новая кніга, статуя. Ён паслаў у Італію купцоў, каб купілі для яе, калі не арыгіналы, то хаця б копіі старажытных статуй. Баярын, а ці падумаў ты, што не ўсе зразумеюць твае дзівацтвы? Рабадановскі пабелеў. Яны лічаць мяне шпіёнам? Разумны чалавек, здагатлівы. Алена паднялася з крэсла, ступіла на яго. Баярын, ашаломлены, не адразу сцяміў, што і яму трэба стаяць перад вялікай княгіняй. Падхапіўся збянтэжаны. Яны лічаць, ціха сказала гаспадыня, і ты падумай, калі яны агалосяць сваю бязглуздзіцу і выдвараць вас з баярыняй, да кары я не дапушчу, але ўсё роўна, як гэта ускладніць адносіны цесці і зяця, бацькі майго і мужа. Пашкадуй мяне, баярын. Я разумею, государыня. Алена адышла ад акна, паглядзела на званіцы блізкіх цэркваў і касцёлаў, стаяць па суседстве. На гэта, між іншым, звярнуў яе ўвагу Іван Сапега, стаяць побач і будуць стаяць, пакуль веры не аб'яднаюцца. Не адразу Алена сцяміла, да чаго падводзіў канцлер. Я адсылаю сваіх служкаў, пад'ячага, стольніка, кухараў. Я даручаю табе, баярын, давесці іх да Масквы жывымі і здаровымі. Князь Рапаловскі страціў многа людзей. Вечна ім памяць. Непачціва напісаў мне, па сутнасці, вінавачачы мяне ў смерці гэтых людзей. Але пра гэта, баярын, нікому не кажы, нават баярыні, государу ні слова. Буду, што рыба. А заўтра прашу вас з баярыняй на абед да нас. Дзякую, вялікая княгіня. Баярын схіліў сівую ўжо галаву у нізкім паклоне. Ксенія не з'явілася, як заўсёды, памагчы гаспадыні сваёй адзецца. Замест яе прыйшла Марфа. Матчына заклапочанасць устрывожыла Алену. А дзе Ксюша? Што з ёй? Ах, вялікая княгіня! Нянечка, не зови мяне так, дамовіліся ж. Для цябе я ўсё тая ж Алена, дзіцятка маё. Баюся, як аб вялікі князь не ўгневіўся. Я сказала ему: а Ксютка, што можа быць Ксюткай? Ванітавала яе пасля снедання. Што яна з'ела нядобрае? Ах, Аленачка, нічога яна не ела нясвежага. Наша хвароба бабская, цяжарная яна, дзіця ў яе будзе. Дзіця? Алена ашаломлена застыла, стоячы у адной сарочцы. А што ж тут дзіўнае? 3 месяцы як замужам. Нічога дзіўнага, нічога. Але для яе Алены гэта больш, чым дзіўна. Адкрыццё такое раптам уміг, што бура узвіхурыла тыя пачуцці, якія яшчэ спалі ў ёй. Як? Чаму? Ксютка ўсяго 3 месяцы замужам, а ў яе ўжо дзіця. А яна ўжо 8 месяцаў. Па законах прыроды, па волі Бога, яна павінна была ўжо рыхтавацца стаць маці. А яна ўсё такая, што плотка, тонкая, гнуткая. Чаму? Яе шмат чаму навучылі маці, настаўнікі грэкі.
самому галоўнаму для жанчыны. Вось гэтаму вучыла бадай найлепш нянька, але выходзіць, і яна не давучыла. Чаму у яе няма дзіцяці? І калі будзе? Усхвалявала гэта, моцна ўзрушыла, ледзьве не да ліхаманкі. Нянька пачула гэтую ўсхваляванасць, зразумела яе, пашкадавала сваю каралеву. У той жа час па матчыну эгаістычна парадавалася, што ў яе роднай дачкі усё як у людзей. Але самага галоўнага Марфа не магла зразумець. Але не перавярнула душу думка, чаму так доўга ў яе не зараджаецца дзіця. Яшчэ больш ашаламіла, што дагэтуль яна не думала пра яго. Жыла ў шчасці, у раскошы, у радасці, задавальняла грэшную плоть сваю і забылася пра душу. А гэта ж грэх, гэта вялікі грэх усё аддаваць плотскай насалодзе. Я грэшная, грэшная. Што ты шэпчаш, дзіця маё? Бог карае мяне, Марфа. За што ж ён цябе карае? Я грашыла. Дзе ты грашыла? Ты тут, у гэтым ложку. Тады да Марфы дайшло, што творыцца ў душы яе выхаванкі. З мужам не грашаць, Алена, выкінь з галавы, княгіня. Алена, чырванеючы ад карэнчыкаў валасоў да саскоў грудзей, успомніла, што разы два тут, у ложку, яна падумала пра князя Астрожскага. О, Божа, які грэх! І Бог чуў яе думкі. Марфа супакоіла. У святым пісанні сказана, якая любіць свайго мужа, тая любіць самую сябе. Алена на міг ажно повеселела. Хораша нянька можа супакоіваць. У апостола Павла сказано, хто любіць сваю жонку, дык усё роўна, Аленачка. Хіба жонка не чалавек? Ты любіш свайго Александра, той любі сабе. Я кахаю Александра, я кахаю, але, можа, я задужа люблю сябе, нянька. Боже мой, сказала б ты гэта каму, а я знаю цябе з першага твайго крыку, як ты абвясціла, што з'явілася на свет Божий, і жыла ты ў ім анёлам. На табе парушыначкі няма якой нядобрай. Ты ўся чыстенькая, непарочная, што дева прачыстая. Чаму ж Бог не дае мне дзіця? Дасць, Аленачка, дасць. У цябе ж усё добра. Александр хутка адчуў перамену ў настроі жонкі. Занепакоіўся. Дні два ўзіраўся, услухоўваўся, стараючыся адгадаць прычыну. Ды Алена заўсёды загадка, і ў радасці, і ў смутку. Пайшоў на адкрытую размову. Гэля, што з табою? Табе не здаровіцца? Не, я здаровая, мой любы. Ты атрымала пісьмо ад бацькі? Мой вялікі князь, хіба я скрыла ад цябе хоць адно пісьмо ад бацькі, ад маці, ад сестёр? Ты хіба ўладар і яго воеводы не ведалі б пра з'яўленне маскоўскага ганца? Ну, гэта так, але за чаго ты такая заклапочаная? Яна адвела размову на іншае, але праз хвіліну сказала як бы іншым: у Ксении будет дитя. До Александра не дошло. А тебе непокоит, что не станет у тебе такой покоюки? Ну, лишь хіба надолго. Я буду трымаць яе мужа ў ахове замка, ён добрый начальник. Алена стойно вздыхнула. Я зайздрошчу ёй, а гэта грэх. Тады да вялікага князя дайшло, што хвалюе яго жонку. Ён спыніўся. Уміг Александр зразумеў жонку. Вунь ён, які крык яе душы. Пазайздросціла нават сваёй служанцы.
Чаму ж так Бог доўга не дае ім сына? Ён жа павінен стаць вялікім князем літоўскім, рускім, жемайціцкім. Будем молиться разом, моя любая, на кожную ночь, нашу ночь. А Лена отказала не адразу, постояла, поглядела на рэчку, як плывут жоўтыя листочки. Я пойду в Полоцк, в монастырь, помолюсь там. Александр ослупение уражений. У Полоцк? Пехотою? А трэба толькі так, пехотой. А Лена, выкинь с головы своей разумной. Никуда я тебя не пущу, хіба нельга молиться у Вильни. Вон у Троках есть монастырь. Не, я пойду. Не, ты не пойдешь. А Лена заплакала.